Падается, полетели. Есть. Добрый день всем. Так, давайте проверимся яшчэ. У нас это не потрібно. Нам потрібно яшчэ GitHub наш. Добрый день всем. Вітаю, Танчик. Чым сёння займаемся? Сёння дабіваем уже размову з нябожчыкам. Там у нас гэты труп, ён амаль гатовы, полностью падрыхтаваны, запакаваны. Нам засталося, я яшчэ учора пасядзеў трохі, і яшчэ можа радкоў там можа 20-30 зрабіў. Вось, там нам засталося трохі менш, а потым у мяне адключыліся каментары у гэтым самым у VS Code, не ведаю чаму, і ў выніку такое, як бы я ждаў больш зрабіць. Вось. Ну добренько, нам 1000 радкоў засталася, літаральна. Ну, глядзіце, нам як бы па файлу гэтаму 1000 радкоў засталася, так? Але насамрэч гэта 100 радкоў. Пры гэтым не на кожным з іх ёсць каментар. То бок, ну яно яшчэ як тыпу пойдзе, то бок, калі менш каментароў, менш выпраўляць, правильно? Вось. Не, гэта тут 100 радкоў у размове толькі ў гэтай. Вітаю Арыгану, вітаю цірцкі, вітанкі ўсім. Давайте паспрабуем прям сканцэнтравацца, даб'ем уже. Таму што нам, акрамя гэтага, у нас ёсць яшчэ адзін праход, які патрэбна будзе зрабіць. Зараз я пакажу, у чым прыкалдэс. Гэта трохі недахоп, ну, як бы, гітхаба хутчэй. Давайте я дабяруся да як таго, як гэта выглядае з інтэрфейса адсюль. Справа ў тым, што некаторыя, не гледзячы на то, што файлік у нас змяняецца, але не змяняюцца там колькасць радкоў, падавалася б, яно павінна нам все паказваць нармальна, але ж не так яно працуе. Зараз яно адчыніць. Ну вось. Яно працуе наступным чынам, што вось тут ёсць каментары, так? Ну давай, лістай. І вось тут бачна, што я напісаў, выправіў, так? То бок тое, што я там пішу каментары, яны сюды трапляюць. Ось. Справа ў тым, што на некаторых з гэтых каментароў не будзе майго каментара, што я выправіў. І наша мэта будзе знайсці такія каментары. Яны могуць, ось. Ну, гэта ладно, мы да гэтага яшчэ не дабраліся. Вось, трэба будзе пашукаць каментары такія, якія не закрытыя тут. І на якіх яшчэ засталося што-небудзь. Так што тут не шмат. Спадзяюся, не шмат. Ну добра, паехалі. Вітаю, гулец. І на Half-Life у нас 2 адпраўляецца яшчэ 500. Дзякуй вялікі. Так. Дзе мы там? Гулец, у нас трошки новае правіла. Калі гульні няма ў спісе, Half-Life 2 ўжо перамагаў. Ну, ты можаш пабачыць паведамленне. Блин, трэба змяніць, каб яно адказвала чалавеку, які закідваў. Яно такое, просто піша ў чат. Карацей, калі няма паведамлення, калі няма гульні ў спісе, то на яе патрэбна закінуць мінімум 1000 пунктаў. Гэта хутчэй фільтр ад памылак і адначасова ад гулень, на якія закідвалі там па 100 дайсаў, просто так, каб не прасоўваць потым. Ну, типу, закінуў і ўсё, і пакінуў. Яны просто накапліваліся і просто пашыралі спіс, а пры гэтым прасоўвацца яны так і не збіраліся нават. Ось. Так што ось такое, ну, не толькі абмежаванне, просто на першы узнос як бы 1000 мінімум, і яна будзе дадана ў спіс, потым можна закідваць па любой колькасці. Так. Што з табой не так, сыне? Згодны? Я бы динозавр пакінуў замест 2 сынок слімак. Так. Там пра слімака потым памятаю. Па-па-па-пам. Ну і так, пункты, калі... Заўсёды план Б. Гэта самае, калі што, пункты гэтыя не губляюцца, ну, то бок яны табе вяртаюцца, я думаю, ты ўжо заўважыў, то бок яны там хутенька павінны вярнуцца. Пра слімака. Вось, размова, карацей, тут з фізічным інструментам пераходзім да яго. Фізічны інструмент кажа... Фізічны інструмент, калі вы ведаеце, што чутно з дыска, вось мы якраз такі займаемся. Я зараз канкрэтна... Давайте хутенька так, агульны агляд, раз ужо пытанне, што з перакладам.
Новая версія, яна ўжо мае даволі нармальны так зменаў, але хочацца закінуць дыялог, які даўно вісеў, і ён як бы, ну давай, хутчэй трошки. Прям нешта прям павольна адчыняецца GitHub. Так, дзе яно? Я не туды палез, ось сюды. Вось яна наша Milestone, версія 2.5. У яе яна зроблена 50%, але гэта не вельмі адэкватна як бы паказвае, таму што гэтыя дыялогі трохі паменш, і у нас ёсць два прям гіганцкія. Яны нават разбіты былі на две часткі, таму што яны проста не ўмяшчаюцца ў сістэме GitHub, у нас там на гэтым 1000 каментарыяў, 1200 каментарыяў. Вось, гэта сам дыялог, у якога там колькі 1400 радкоў у гэтым дыялогу. Вось, і гэта толькі адна размова вось, з нябожчыкам. У гэтага таксама нешта падобная колькасць, там, по-моему, нешта каля 12 000, то бок 1200. Калі перакладаць канкрэтна радкі вось тэксту, то прыкладна 1200, нешта такое будзе. Вось, і карацей... слухайте, тут уже это самае заапрублена, можа там і набралося праглядаў. Можа быць, мы сёння будзем іх вычытаем. Не, яшчэ каментарыі ад Вулчара засталіся. Пры гэтым тут іх не той, каб шмат. Блин, хацелася, можа быць, мне сесці і проста іх выправіць. Але можа, няхай ужо, хто ў нас рабіў яго? Эшенвінг. Няхай не можа Эшенвінг даб'е. Так. Тут ёсць каментары для Эшенвінг. Трэба Эшенвінг трохі дарабіць. І тады можна будзе гэта ўжо ўсё адпраўляць. Вось, і карацей так, у нас нябожчык, у нас яшчэ крупны дыялог, і два крупны дыялогі важныя для гульні, яны будуць закінутыя. 9 я нават не памятаю, што там. 1000 толькі ў адным радку. Ну, тыпу, 1200 ў адным радку, у адным дыялогу. То бок, і такіх дыялогаў шмат. Ну, тыпу, можа быць дыялогаў 10 плюс, там, можа 15 дыялогаў. 10-15 дыялогаў будзе на больш, чым 1000 радкоў толькі дыялогаў. Десь 33.01 выпраўлена па каментарах, а Вулчара чакае на апрув. Добра, цудоўна. Цудоўненька. Вітаю, Прубай. Ведаеш людзей, якія былі б не супраць паваланцёрыць і пазаймацца руцінай? Я ўсіх заклікаю, ну, тыпу... Так што, ну, у мяне, падаецца, рэсурс як бы падскончыўся трошкі. Не, я адзінае, што я не выстаўляў у соцсетках нідзе. Мне і Рудзі прапанаваў нават закінуць кліч. Я думаю так, я зраблю наступнае. Мне Рудзі нават прапанаваў, каб ён зрабіў пост, проста мне тэкстоўку яму закінуць, каб людзей трошкі падключыць пад гэта, таму што працы шмат, вось, і як бы... мы можем трошки... Хотя, просто я не думаю, что мы можем дазволіць сабе вельмі хуткае пашырэнне. Нам бы 1-2 чалавек яшчэ на пашырэнне ўзяць. Каб чалавек прыйшоў, прызвычаіўся да працэса і як бы, ну, зразумеў, як мы працуем, каб нам было прасцей. Просто мы не можем дазволіць сабе вялікае пашырэнне, бо мы будзем толькі тым, што сачыць за гэтымі новымі людзьмі. Вось і ўсё. У сэнсе таго, што мы будзем як бы краху тлумачыць ім, як гэта працуе, і прызвычаіць і сачыць за крокамі. Як бы. Ось, таму што у нас не вельмі складаны як бы нейкі працэс, але хочацца, каб як злажаны механізм працавала. Ось. Ты да Білена, окей. Ну так, зразумеў. Не, у нас усе, каго я ведаю, хто гатовыя былі бы заняцца, яны ўжо ў дыска-элізіуме, альбо сказалі, што вельмі жадаем, але ў нас часу няма. Ну, тыпу, ёсць два варыянта чалавек, з якімі размоў увогуле на гэта там заходзіла, гэта, тыпу, крута, хацелася, але часу няма. Ось, так што я тут сабе людзей набраць. Ось. Ну, я кажу, я думаю, я пайду да Рудзі. Пасля, я думаю, гэтая версія. Вось гэтая версія будзе, я думаю, гэта проста як мінімум разгрузіць гэта самае. Вялікія дыялогі гэтыя. Ось. І новым людзям можна даць нейкія простенькія. Ось. Такія, не на 1000 радкоў. 1000 радкоў мяне, выбіваюць з раўнавагі. Гэтае самае, ну там 1200, 1400, яны мяне з раўнавагі выбіваюць, пачынаючы той, хто толькі далучыцца, гэта прям выб'е хутчэй за ўсё зусім.
Ось. Ну, цудоўна, я бачу. Яшчэ на 233 ёсць каментары. Цудоўна, дзякуй вялікі, што робіце. Так, зварот пакінуць замест 2. Я думаю, што пакінуць 2. Карацей, глядзіце, тут фізічны інструмент, так? Давайте, можа быць, кантэкст. На шатыр робіць толькі горш. Такое спалучэнне са смуродам выціскае слёзы з тваіх каналаў. Гэтым разам ты стрымліваешся. Там з каналаў, што цікава, нават у ангельскай выкарыстоўваецца, і можна было б проста выціскае слёзы, але там чамусьці пра каналы, ну, па тыпу, слёзныя каналы гаворка ідзе. Пры гэтым, што цікава, гэта нават неправільна. Тыпу, каналы слёзныя, яны прымаюць слёзы, а не выціскаюць. Ну, карацей, дзіўна. У выніку, ладно. Арыгінал ёсць, у арыгінале ёсць, значыць, будзе. Вось. І гэта наша трываласць, кажа, так. Потым яна працягвае. На штыр, так, я не скончыў. Такое спалучэнне са смуродам выціскае слёзы з тваіх каналаў. Гэтым разам ты стрымліваешся. І потым працягвае. Другім разам не так паспяхова. Па сканчэнні ванітаў твае шчокі вільготныя ад слёз. Вось. Мы кажам Кіму Кіцурагі. На шатыр зусім не дапамог. Кім, як і вецер. Ты адчуваеш, як лейтенант рытмічна пахлопвае цябе па спіне. Эсприт де корпс можа ўступіць. Ну, зноў жа, гэта залежыць ад вашых здольнасцяў ці не. Ці з'явіцца гэты радок ці не. Сіла ўдараў заспакойвае. Гэта як абаперціся на нешта трывалае. Пам, пам, пам. Кім, я бачыў стромкіх дзецюкоў, якіх вырварочыла гадзінамі. Тут сітуацыя горш будзе. Адмова ад алкаголю не дадае вам трываласці. І тут фізічны інструмент. А фізічны інструмент гэта, карацей, фізрук. Гэта, карацей, такі трэнер фізрук. Ды што з табой, сыне? Што, равець будзеш, слімак? І вось, карацей, я думаю пакінуць 2... Блін, хочется 2 звароты, каб ён просто душніла быў максімальна фізручная такая. Ну ладно, я прыбяру. 2 чалавекі прапанавалі, я прыбяру. Бо у нас тут абмеркаванне ідзе паміж суполкай нашай, каб неяк праверыць глебу і запытаць у людзей, ці гатовыя ты падтрымаць фінансавую каманду перакладчыкаў, каб ты пачалі рыхтавацца да перакладу GTA 6. Я думаю, ну, мне падаецца, гэта трэба ісці, скажем так, туды, дзе людзі будуць хацець. Ну, я не ведаю, як так правераць. Гэта лепей за ўсё у людзей. Я думаю, ведаеш, ёсць людзі, якія кажуць, што яны гатовыя падтрымаць, а ёсць тыя, хто проста пабачыць і адразу падтрымаюць, так? Тут пытанне проста, тыпу, у нас у ідэале, канешне, каб быў нехта са стрымераў, хто канкрэтна па гэтаму, але я думаю, што ёсць. Я не ўпэўнены, але, можа быць, варта да ватафакі ісці, ну, тыпу, і глядзець, хто ў яго сядзіць. Таму што я думаю, што гэта людзі, якія будуць зацікаўлены ў GTA 6. Ось. Я не вельмі зацікаўлены GTA 6, прям мне трошки пофіг на GTA 6. Не толькі абсалютна, я, можа быць, калі-небудзь бы пагуляў на... Я ў 5-ю GTA не гуляў, мне як бы трохі... Можа быць, калі-небудзь я ў 5-ю пагуляю. Я нават не спрабаваў. Ось. Так што, да, так, я думаю, што гэта ось туды дзесьці ў тым напрамку. Слімак адышоў Кіму. Ну добра. Зразумеў. Так. Ты чуў трэнера? Гэта слабасць. Так больше не можа цягнуць. Не можа цягнуцца. Вось я не цягнуць. Не можа цягнуцца, інакш ты прайграеш. Так, мы... Чаму я не магу стрымацца? Ну, так, стрымацца. Гэта ёсць памылка. Хіба я не ўсё сваё жыццё быў копам? Ёсць. Поехали далей. Сёння прям, я думаю, трэба дабіць. Трэба дабіць апошнія 100 радкоў. Даб'ем 100 радкоў. У нас, я кажу, нам яшчэ там каментары прайсціся на гітхабе, калі штосьці выпала. Ну, то бок яно, можа, просто не паказалася, мы прапусцілі гэта. Вось, і мы, па сутнасці, скончылі, можна пераходзіць да меракаловага. Далей будуць чакаць толькі каментары на другую палову. І, ў прынцыпе, калі каментароў новых не будзе, то гэта гатовы дыялог. Вось. Я на гэта не спадзяюся, канешне, але было бы файна. Дарэчы, хочаш, могу цябе далучыць да нас. О, слухай, мне
У мяне просто няма часу. Абсалютна прям няма часу. І я зараз на стрымах раблю пераклад, таму што я не знайшоў часу вольнага, каб рабіць яшчэ калі-небудзь гэты пераклад. Таму я раблю яго зараз. Мне прыходзіцца зараз рабіць на стрымах рэчы, прыходзіцца. Я бы хацеў зараз, ну, тыпу, з вамі... Я разумею, што некаторым прям падабаецца такі контент. Дарэчы, ці моя кнопачка. Ось, падабаецца такі контент, але зноў жа гэта больш гульнявы канал, а не канал па перакладах, так? Вось, на гэта як бразлік. І вось тут атрымліваецца такая штука, што я гэта раблю з вымушанасці хутчэй, не таму, што я прям хацеў гэта стрыміць. Таму што калі не стрыміш, робіцца значна хутчэй. Ну ўжо, я адказваю на нейкія пытанні, мы размаўляем, і гэта тады расцягваецца проста ў часе. То бок, ну, той жа, ну, сам сабе пасядзець можна зрабіць значна больш радкоў. Проста у той жа момант 3 гадзіны ў дзень, гэта вельмі шмат часу, які я магу выдаць на штосьці, і нават калі я раблю павольней, гэта ўсё роўна вельмі эфектыўна. Ось. Я думаю, добры гулец, я зразумеў. Ну, калі што, тыпу... Так, слухай, дадаваць не патрэбна, але калі што я паспытаю, я буду ведаць, што для цябе можна прыйсці. Добра? Так, усе не тыя працяжнікі. Бачу. Зараз будуць тыя. Так. Давайте адзін нейкі выдзелім. Так, вось зараз ужо бачна, і я больш не бачу нейкіх працяжнікаў. Усё правільна. Пац стуквае, пахлопвае, дзе. Так, I've seen captains puke their guts. Я бачу капітанаў, якіх скручвала ў рог. Так. А што тут? Блін, не халера сабе каментараў на адзін. Хлопае, пахлопвае, каб у капірмане было хлоп-хлоп-хлоп. Так. А дзе Пац? Every Monday is cadaver day. Throw up, investigate, throw up, initial autopsy, throw up, bag it. He pats your back again. Хлопає. Я думаю, што проста так, можна, ён зноў, так, як і ў ангельскай можна зрабіць, ён зноў хлопае цябе па спіне. Так. Лягчэй не стане. Так, пачакай, лягчай. А чаму тут лягчай? Гэта мяне аднаго задзявае, зачапляе? Лягчэй, думаеш, не? Лягчэй не стане. Лягчэй не стане, да гэтага смуроду немагчыма прызвычаецца. Кожны панядзелак, яшчэ адзін дзень з трупам. Ванітуеш. Так. А чаму тут яшчэ адзін працяжнік? Ён тут не патрэбны. Кожны панядзелак яшчэ адзін дзень з трупам. Ванітуеш. Так. Ванітуеш, вядзеш следства, ванітуеш. Папярэдняя аўтапсія, ванітуеш, пакуеш труп. Ён зноў хлопае цябе па спіне. Так. Добра, я зараз гэта прапановаў кожны панядзелак дзень трупаў. У гэтым сэнсе такі варыянт. Я думаю, што тут працяжнікаў і так хапае, таму я пакіну так. Да гэтага паху. Лягчэй не стаць, да гэтага паху немагчыма прызвычаецца. А ці былі выпадкі, каб беларускі пераклад атрымаў статус афіцыйнага? Удакладні, калі ласка. Таму што я не вельмі разумею. Ну, то бок, я проста не ўпэўнены, які канкрэтна выпадак ты маеш на ўвазе. Тыпу, не афіцыйны пераклад, каб стаў афіцыйным, альбо каб у гульне быў афіцыйны пераклад беларускі. Таму што ёсць Hollywood Animal, і там афіцыйны беларускі пераклад. Ідзіце гуляйце ў Hollywood Animal.
Так, аматары зрабілі пераклад, аўтары зрабілі яго афіцыйным. А глядзі, інды распрацоўшчыкі спакойна дадаюць у свае гульні. Я магу ўзяць у прыклад Timberborn, так? По-моему, у Timberborn... А, не, пачакайце-ка, у Timberborn беларуская ёсць ці не? Слухайте, я могу помыляцца. Ну, у любом выпадку, прыклад Timberborn, так? Яны робяць... Вы можете просто прыйсці да іх і прапанаваць свой пераклад. Вось і ўсё. Ну, тыпу, яны лёгка прымаюць яго, яны дадаюць сабе, самі запакоўваюць. Ось. Ну так, не самі запакоўваць, карацей, трэба з імі неяк спісацца, але па сутнасці ў іх у гульне ён неяк просто дадаецца. Яны, по-моему, фалікам гэта просто тэкстам кідаюць, і вы можете просто працягваць закідваць ім пераклад свой, таму што так украінская ёсць. Яна, тыпу, неафіцыйная, фанатамі зробленая, то ў кам'юніці зробленая. Яны так і кажуць, распрацоўшчыкі, што гэта не мы рабілі, а кам'юніці. І закінута. Ёсць тое ж самае у Факторыо. Факторыо ёсць афіцыйны беларускі пераклад. Чалавек робіць гэта таксама зроблена кам'юніці, але распрацоўшчыкі запакоўваюць як афіцыйны пераклад працу кам'юніці. Вось такое. Вось такое. Так што, ну, такого хапае. Ну, у асноўным гэта вось такія прыклады. Гэта не нейкія, ну, блокбастеры, хаця, в прынцыпе, блин, якой-небудзь Факторыо, вы бачыце, супер-мега просто гульня. Типу, яна ні хрэнова так прадана. Ось. Так што, ну, ёсць, хапае. Я думаю, што сярод такіх прыкладаў пашукаць, і шмат хто так ставіцца, просто, скажем так, тут пытанне яшчэ, ці зроблены быў на гэту гульню пілакрат. Ну, у меня пілакрат вось быў зроблены на беларускую, вось пілакрат туды і дадалі. Ось, пілакрады. Мы робім беларускія пілакрады. Факторыо 100% ёсць беларуская. Так, я кажу. І гэта, па сутнасці, кам'юніці. Гэта не... Ну, як бы ён па сутнасці фанацкі. Ён як бы неафіцыйны пераклад. Але неафіцыйны чалавек не наняўся тут і ў фірму. Ён просто прапанаваў, тыпу, пераклад, і яго краху дапілівае. Пілаклад. Не пілаклад, а пілакрат. Так. Ты адчуваеш тут лішняе, гэта мы зрабілі, да гэтага паху. Кожны панядзелак, трупны дзень. Трупны дзень. Ну, в прынцыпе, так, мне больш падабаецца. Давайте так пераробім. Кожны панядзелак, трупны дзень. Ну, в прынцыпе, у меня тут ёсць уже. Трупны дзень. Ванітуеш. Вось так, яно тады складваецца. Мне там не вельмі падабалася, таму што не вельмі зразумела. Трупны дзень ванітуеш. І ты такі, як гэта? Падабаецца. Не, мне двукропі больш падабаецца. Ванітуеш следства, ванітуеш папярэдняя аўтапсія. Вось, дарэчы, і гэта мне таксама больш падабаецца. Тыпу варыянт, калі проста сломію. Але... Ну так, а ў адзін стыль. Так, праводзіш аўтапсію. Разумеў. Давайте лепей вось як дзеянне, ванітуеш, вядзеш следства, ванітуеш, праводзіш аўтапсію. Праводзіш аўтапсію. Тут я нават думаю, што калі рабіць ужо такім па тыпу следства ванітуеш, а не ванітуеш, а па тыпу... Ну, в прынцыпе, ванітуеш, усне ўсё правильно. Не, нешта... Мне некае слова іншае, тыпу... Званітаваў, па тыпу, званітаваў следства, званітаваў, правёў аўтапсію, званітаваў, запакаваў труп. Ну, ось, па тыпу, такого мінул. Ну, ладно, не важно. Это ўсё, гэта настолькі мелка, мне падаецца, оно і так вельмі файна. Зноў жа зачытваем. Я бачыў капітанаў, якіх скручвала ў рог. Лягчэй не стане, да гэтага паху немагчыма прызвычаецца. Кожны панядзелак, трупны дзень. Ванітуеш, вядзеш следства, ванітуеш, праводзіш аўтапсію, ванітуеш, пакуеш труп. Ён зноў хлопае цябе па спіне. Цудоўна. Мне падабаецца. Так, я нічога з каментароў не прапусціў. Даецца не. Ну, правіл. Паехалі далей. Мяркую, думаю, паўтор здаецца. Так, а з табой здаецца ўсё добра. Мяркую, давайте. Мяркую, я больш не адчуваю пахаў. На момент становіцца ціха. Добра.
хлусіць, каб цябе падтрымаць. Вот наша драма кажа. Ёсць. Добра, ляцім далей. Двукроп'е ў канцы радка. О, цікава, што там такое? Прафесійны падыход. Ён. Тут у нас памылачка таксама закралася. Ён прыбірае руку з тваёй спіны і глядзіць табе прама ў вочы. І тут чамусьці двукроп'е. У нас далей. Вам просто неабходна ўзяць сябе ў рукі. Не, у нас гэта саму прадкаваць гаўно. Get your shit together, карацей. Тут ёсць такая штука. Я по типу... Слово аўтапсія вельмі жорсткае для дыслексікаў. Дарэчы, наконт дыслексікаў, у нас жа запакаваны нават шрифт для дыслексікаў. То бок у нас ён ёсць. Адзінае, што ён ледзь-ледзь пратэставаны. То бок за яго... Ён дакладна вылазіць месцамі за кнопкі, то бок, ён там трошкі жорсткаваты ў сэнсе, што ён нармальна не адлюстроўваецца у нас у гульне, але ён ёсць. Ён існуе, можна паспрабаваць карыстацца, просто я думаю, што мы зараз сканцэнтруемся на... у нас не так гіганцкая колькасць рэсурсаў, так? Таму, я думаю, мы зробім дыялогі, сканцэнтруемся пакуль на дыялогах. Нам, я думаю, трэба змяніць шрифт. Будзе момант, калі патрэбна будзе змяніць шрифт у гульне. У нас ён трошкі великаваты. Вось сам, які мы выкарыстоўваем, ён трошкі великаваты. Яго нам на 1-2 пункты знізіць па памерах, але гэта две перапакоўкі перад тым, як зразумець, тыпу, ці падыходзіць ён. Ён просто трошкі вылазіць, нават калі фраза павінна была бы змясціцца, яна трошкі вылазіць за некаторыя боксы, вось такое. А шрифт дыслексікаў, ён яшчэ шырэй. Ён там спецыяльна такі пашыраны да нізу, так? І ён не ўлазіць у нас проста нідзе. Яго таксама патрэбна яму змяняць памеры і трошкі перарабляць. Вось, так што я думаю, мы гэтым займемся, але, на жаль, просто прыярытэты. Прыярытэт зараз, людзі пытаюць, што там, калі там пераклад, рэгулярна пытаюць. А справа ў тым, што мы калі на гэта буду пераключацца, то жыць можна з гэтым, а з хрэновым тэкстам прям немагчыма. Одно и другое становится просто ўжо невыносным. Там некоторые дыялогі просто адуха шчыра. Трэба, я пераключаю, ты пачытаў на беларускай, а потым пераключаўся на ангельскую, каб зразумець, што мне напісалі на беларускай. Там што там такі нейкі калейдаскоп просто словаў пачынаецца месцамі. Гаронцы кубак? Не, яшчэ не апрацоўваўся. Мы, дарэчы, яго пакінем гаронцым кубкам. Калі цябе цікавіла, чаму, што мы будзем рабіць з гэтым, мы пакінем яго канкрэтна польскай гаронцым кубкі. Это цікава. Гэта адзін з пунктаў нашага спробы захаваць мультикультуралізм гульні. То бок тое, што... Падыход прыкладна такі, так? Калі гэта напісана, такая самая простая логіка. Калі яно напісана на ангельскай, гэта значыць, што чытач, які бы карыстаўся бы ангельскай, вось англамоўнай, ён чытае гэта і ён не разумее. Напісана на французскай, ён не разумее. Напісана на нямецкай, ён не разумее. На грэчаскай ён не разумее. Напісана на эстонскай, ён не разумее. У гульне шмат моў. Напісана на польскай, ён не разумее. З гэтага падыход. То бок чалавек звычайны такі дэфолтны англамоўны чэл, так? Я правяраў некаторыя тэксты якраз такі на маіх сябрах з Брытаніі, з UK. Вось, і карацей, шчыра, нават некаторыя кажуць, што па тыпу, французская даволі блізкая, там адзін аднаго разумець, ні халеры. Я спрабаваў самыя простыя рэчы. Чалавек з вышэйшай адукацыяй не разумеў, ён не ведае французскай, ён не разумее нават штукі, якія я мог бы здагадацца, ведаючы кантэкст, я бачыў сувязь з ангельскай мовай, і чалавек не разумеюць яны. Вось, і ў выніку ідэя такая, што калі яны не разумеюць, то і мы не павінны разумець. То бок, калі вы не ведаеце польскага гаронцы кубак, то вы не павінны разумець. Вы не зразумелі, гэта нармальна. Гульня пакідае месца, якія вы не разумееце. Там ёсць цэлыя дыялогі на нямецкай. Там ёсць цэлыя дыялогі на грэчаскай. Цэлы дыялог, табе проста кажуць нешта на грэчаскай альбо нямецкай. І гэта немагчыма зразумець, калі вы не ведаеце гэтай мовы. Ты просто трошкі латынь ведаеш. Латынь мне не вельмі дапамагае, там дзесьці увогуле. Я амаль ужо падзабыўся, не памятаў амаль нічога. Можа... Анатаміраванне выкарыстаць замест аўтапсіі. Не, гэта канкрэтна працэс аўтапсіі.
Аўтапсія гэта ўскрыццё нябожчыка. Ну, гэта слова, якое людзі... Я не думаю, што людзі ведаюць... Я думаю, што людзі ведаюць аўтапсію, тыя, хто любіць тру-крайм, так, асабіста. Вось, нават я не люблю тру-крайм, я ведаю, што такое аўтапсія. Што такое анатаміраванне, я не вельмі уяўляю як працэс. Напэўна, проста купіў свой дыплом. Не, ён дакладна не. Ось. Просто я чуў міф аб тым, што па тыпу брытанцы ведаюць па тыпу базава, ну, такі тыпу могуць разумець французскія словы. Esprit de Corps ён не адолеў. Я яму малюнак падкінуў, я яму гэту самую, ну, то па тыпу трошкі кантэкст гульні даў, а ён не змог здагадацца. А людзі шатландец увогуле нават і блізка, тыпу, ідзі нахрен, што гэта такое. Ось, так што... Не. Ну, тыпу, Esprit de Corps, напрыклад, быў не пераадолены. Ось. А базавыя, тыпу, УІ, там, ну, вы бачыце, гэта і мы разумеем. УІ на французскай, ну, калі вы не ведаеце, то, як бы, ну, окей. Пры гэтым на гэты часта не робіцца націск. Ну, гульня проста ігнаруе гэта. Мне проста падумалася, што калі гаронцы кубак кажа вудка, было бы добра пакінуць гэта як вудку, бо зараз там гарэлка. Ну, глядзі, гаронца кубка мы не краналі, і мае сэнс. Але вудка, ну, у прынцыпе, калі мы проста пакінем вудка, то мае сэнс, ты маеш рацыю. Таму што на ангельскай гэта... На ангельскай чалавек зразумее, што гэта водка. Хоць гэта і напісана вудка і з гэтым самым, з апострафам, і мы таксама зразумеем. Але напісана, блін, вудка. Это про іспанцаў і італьянцаў, мне падаецца. Не, я чуў канкрэтна міф аб тым, што, ну, тыпу, Брытанія была захоплена французамі даволі доўга. І шмат словаў, насамрэч шмат словаў у ангельскай, гэта французскія словы. Яны запазычаныя за захопу. Але праблема не... Ну, тыпу, і мне часта я бачу такое, па тыпу, меркаванне, што, па тыпу, французскі для англамоўнага гэта, па тыпу, як родная, ну, па тыпу, вельмі блізкая мова. Таму яны там спакойна разумеюць. Таму я гэта меркаванне перакладчыкаў бачыў. Вось. І не беларускіх перакладчыкаў, расійскіх перакладчыкаў. Я такое меркаванне чуў. І мяне гэта здзіўляла, але я такі, ну, можа быць. І я ў гэты міф нават паверыў. Калі я пачаў практычна правяраць на рэальных брытанцах, шатландцах і ірландцах, гэта ні халеры не працуе, яны ні халеры не разумеюць. І гэта людзі розных там, ну, тыпу, з вышэйшай адукацыяй, з, ну, такія простыя чэлы ёсць, там зусім простенькія такія, ну, тыпу, прям... типу чел з бара, по сутнасці. Не халеры. Ну, ні на водным не спрацавала. Спрацавала на тых, хто ведае французскую. Вось на тых спрацавала. Мяне заўсёды здзіўляла, чаму людзі не могуць прасачыць сувязь паміж кагнатамі. Вось мы гэта будзем пакідаць. Ну, типу, я не ведаю, што такое кагнаты, дарэчы. Я зразумеў, што я адказваю табе на гэта. Я думаю, мы будзем пакідаць словы і, ну, таму што калі не зразумеў, то не зразумеў. Але гульня часта пакідае моманты, на якія ты не павінен разумець. Калі ты зразумеў, ты малайчынка, гэта табе тыпу цукерачка, на, трымай. Гульня робіць такая, на, трымай. Ты разумееш, пра што ідзе гаворка. Часта такое робіцца. Яна прям часта робіцца. Мы не будзем гэтага гульца пазбаўляць. Ну, у гэтым сэнсе. Няхай яно застаецца. Так. Вітаюч, Патейта. Дык там яшчэ кантэкст такі, што гаронцы кубак кажа вудка, а кім разумее, што гэта водка і кажа нам. Ну тым больш увогуле. Там трэба вярнуць. Тыпу, калі не вярнуць, то не зразумела, навошта кім кажа. Так што так. За піскля каточка Люцика у мяне эмотка міў у першай тройцы выкарыстання. Так, дарэчы, Чан пад'ехаў гэты Twitch, Twitch рекап за год. Я вам скажу, вы выкарысталі 3,6 мільёна пунктаў за гэты год. Ось такое. Там нешта 9 тысяч з чымся там гадзін нагледжана. Там я яшчэ буду выкидывать. Я закінуў у трэці, я закінуў адразу ўвесь, таму што я трэц не вельмі як бы вяду там нешта, альбо я просто читаю, заходжу у трэцу читаю. У тьютары у Блюскай я буду закидывать по краху, што увогуле там у рэкапе у мяне. Вось, таму што я яго сам тыпу хуценька праглядзеў і там можна штось цікавае можна знайсці.
Ось. Потому што эмоткі там таксама штосьці даволі такая цікавая статыстыка. Што прыкладэсна, вось гэтыя эмоткі па сутнасці дэфолтныя твічоўскія, якія, ну, як бы усе стрымеры маюць, ты проста абіраеш сабе набор эмотак і абіраеш колеры. Вось, там блакітны такі каточак у мяне, ну, я зрабіў такога. Яна, карацей, самая папулярная гэтая тройка. Там, адтуль. Так, двукроп'е ў канцы радка. Гэта оно у нас ёсць, і потым вам просто неабходна ўзяць сябе ў рукі. Вяртаемся да гэтага самага, да дыалога, і у нас, глядзіце, там ёсць думка. Ідзе вось гэта, тыпу, дай мне хвіліну, я дам рады, паспрабую яшчэ раз. Гэта калі у нас не атрымліваецца паразмаўляць з трупам, то бок мы падыходзім да трупа, ад яго просто пахне так, што мы ванітуем. І справа ў тым, што у нас кім такія, слухай, табе просто патрэбна ўзяць сябе ў рукі. Ёсць фраза такая устойлівая: get your shit together. Так? І гэта па сутнасці ўзяць сябе ў рукі, альбо сабярыся, так? Вось, альбо, ну, я не ведаю. Ну, карацей, варыянтаў шмат. Праблема якая? З гэтай фразай звязана думка. Таму што як толькі вы гэта робіце, у вас з'яўляецца думка, якая па-ангельску, там па-ангельску ўсё цудоўна і вельмі ачмурэнна. Так? You need to get your shit together. Ты кажаш, ён кажа, і вы атрымліваеце думку сабе shit compressor. Штосьці такое, тыпу, як гэта, тое, што будзе... Не, ён... Што, як ён быў? Зараз. Shit compressor. Shit compressor. Compressor Disco Elysium. Зараз я... Volumetric shit compressor. Гэта по типу аб'ёмны сціскальнік гаўна. Вось такая хрень. І гэта пачынаецца думка. Вось, дарэчы, можна адкрыць спакойна. Там студыё. Катоў паблізу няма. Вось, і нам патрэбна было і пра гаўно, і пра тое, што яно сціскаецца, і, ну, альбо не, мы, карацей, прыйшлі да выніку, што трэба гаўно ў галаве, ну, тыпу, ёсць выраз гаўно, у цябе гаўно ў галаве, так, і мы робім, тыпу, упарадкоўваем гаўно ў галаве. Там, канешне, трошкі ёсць несупадзенне з адказам на гэтую думку, калі ты прадумаеш гэтую думку да канца, каб потом змагчы адолець увогуле, падысці да трупа зноў, ты павінен як бы прайсці гэтую думку, і праз яе праходам ты зноў як это, там ёсць, карцей, на сканчэнні думкі ёсць свой тэкст, так, і гэты тэкст гучыць па тыпу дзіўныя навуковыя навіны ідуць у нас з заходняга рывашолю сёння, дзе гаўно паліцэйскага афіцэра было назірана пад ціскам каля 495 гігадецымалаў, я не ведаю, што гэта такое. Гэта ўзроўні металічнага вадароду, these metallic hydrogen levels of shit togetherness. Тыпу, у нас уже перакладена, по-моему, гэта нават ёсць там неяк. Карацей, вось гэта ўсё, тыпу, гэта настолькі высокія, што існуюць толькі ў цэнтры калапсіруючых зорак, а не ўнутры гэтых самых low officials, афіцэраў, карацей. Вось такая, там можа быць shit singularity, карацей, сингулярнасць, гаўняная сингулярнасць. То бок, разумееце, нам патрэбна было пакінуць пра гаўно, мы не можам проста возьмі сябе ў рукі, так? Альбо штось такое, нам патрэбна было і пра гаўно, і пра гэты самы, і пра вось гэты калапсіруючыя зоркі, вось гэта ўсё трэба было. І тут у выніку, на жаль, яно упарадкаваць гаўно, яно не ідэальна, але яно пакідае гэтую думку, таму што Кім проста сказаў фразу, а думка нарадзілася з гэтага. Там трошкі несупадзенне, таму што яно сціскаецца, а не упарадкоўваецца, але гэта мне падаецца лепшае, што мы змаглі. Вось, такая. Кагнаты аднакарныя словы, якія маюць агульнае паходжанне адразу ў некалькіх мовах. Аднак значэнне, як правіла, не поўнасцю спадае. Зразумеў. Ну, так. То бок, па сутнасці, мы-то будзем іх пакідаць. Я думаю, што мы будзем рабіць па падыходу, проста пакідаем, калі гэта не блытае штосьці ў гульне, тыпу не ўзнікае нейкая блытаніца, напрыклад, вудка ад гаронцага кубка,
калі ты нават не разумееш, што гэта такое, а там потым кім яшчэ тлумач, што гэта такое, то як бы ніякай вялікай праблемы. Але ёсць фразы, якія проста пракідваюцца. Тыпу, чэл размаўляе французскім акцэнтам і потым кажа «уі». І проста працягвае далей. Калі ты не ведаеш, што такое «уі», таму што яно не аднакарэнное, ты можа не ведаць французскую нават на базавым узроўні, тыпу «так, не», то, па ідэі, гэта ты не павінен зразумець. Але ён потым кажа далей. І ён кажа далей, і ты як бы з кантэкста ты ўсё роўно можаш зразумець, што гэта было за слова. Нават калі ты яго выкінеш з тэкста, яно па сутнасці проста упрыгожванне для яго. Перакладаць яго няма неабходнасці. Такая моя думка. Я думаю, што ў гульне, у якой бы гэта было прям мінімальна, тыпу прям мінімальна, можна было бы і прыбраць. Калі гэта ўжо зусім ні на што не ўплывае, яно просто можна выкінуць. Я думаю, нейкім... Хаця не, ну нават у шутанах зараз, ты які-небудзь Call of Duty, там персонаж француз, і чаму бы, навошта выкідваць яго французскую мову з гульні, у якой паказваецца, што гэты чэл француз. Ну навошта? Гэта ж ты, тыпу, просто зацёр яго ідэнтычнасць як персонажа. Таму што можна яго запомніць, таму што, о, вось гэта чэл француз. А чаму не сабяры сваё гаўно ў кучу? Яно не пра тое, каб... Я не ведаю, я ніколі не чуў такога выраза пра тое, каб сабрацца. Гэта не такая, ну, не такі нейкі... Каб было паразуменне, было супраціўленне нават супраць гаўно ў галаве выраза. Нават супраць яго былі пытанні. Так, вам трэба прадкаваць гаўно ў галаве. Не, мы ўжо пакідаем так, яно так і будзе. Нам трэба прадкаваць гаўно ў галаве. І вось тут узнікае думка. Паехалі далей. Так, я перарабіла бліжэй да арыгінала, але без працяжніка, як у польскай. Так, моўчкі кіўнуць і сказаць нічога, проста кіўнуць. Так. Нічога не казаць. Не казаць. Толькі кіўнуць. Ось так будем. Другое пакуль прыбраць. Трэба распытаць тутэйшых, знайсці іншы занятак, пакуль вецер не зменіцца. Пакуль тут даволі дрэнна. It's pretty bad right now. Ну, у прынцыпе, так. Так. Тут даволі дрэнна ў сэнсе, што ён не удакладняе, тут прапах, альбо штосьці такое, што тыпу немагчыма вытрымліваць гэты смурод. Спачатку хацеў неяк яшчэ пакруціць, але не, нормально. А чым так, абы гаўно было. Ну, гаўно там, як бы, там вакол гаўна круціцца ўся думка потым пра сцісканне гаўна і гіганцкія проста гэтыя самыя ціскі. Гаўнаціскі там ідуць. Сесні булкі, конечно, не тое. Не, тыпу, можна. Не, насамрэч, Couch Potato, гэта вельмі неблагі варыянт. Але сцісні булкі, ты, тыпу, не скажаш чалавеку, які, тыпу, толькі што званітаваў, вельмі дрэнна сябе адчувае, і яму трэба сабрацца. Вось, ну, ён разваливаецца просто. Ну, галоўны герой у гэтым момант просто не можа ні халеры. Ён просто, ну, просто развалюха. Ну, ён просто літаральна не можа адэкватна рэагаваць ні на што. Вось, яму вельмі дрэнна, ён ванітуе і плача ад ванітаў сваіх жа. Карацей, гэта сцісні булкі зусім не ў стылі Кіма Кіцурагі. Кім Кіцурагі, ён такі, ён, канешне, ён як бы у асноўным гэта тыпу сабраны прафесійны інтэлігент такі. Але ў яго ёсць моманты, яму не зусім невядома, што такое жарты, ён спакойны гумар умее, просто ён звычайна яго не праяўляе. Вось, ён такі, ён хавае яго. Ён вельмі тонка нешта заўважае і рэагуе на некаторыя рэчы. Вось прыкладна так. І ён не сказаў бы сцісні булкі, вось у чым штука. Але гэта быў бы неблагі вельмі варыянт, калі б гэта сказаў нехта іншы. Ось, гэта вельмі неблагі варыянт.
Ось. Дайте себе паўгазіны, возьмите себе ў руки. Так, get yourself together. Привести ближэй до упорядкавання. Так, было падобна на get your shit together. Так, узяць себе ў руки, дайте себе паўгадзіны. Я думаю, наконт не упорядкавання, а типу собраться. Потому что не упорядкуйте себе, правильно? Ну просто збярыцеся. Упорядкуйте думки. Вось. Упорядкуйте думки. Говно в голове одразу. Так, упорядкуйте думки. Get your shit together, вытворна ад get yourself together. Гэта кажа кім або трываласць, яны павінны быць падобнымі. Ну, я вось думаю, што траваласць, дарэчы, таксама такая жа гарая. Траваласць? Трываласць, вось. Два слова яшчэ і права, і ласці, я такі што? Трываласць. Я думаю, што упарадкуйце думкі, то бок, ну, не гаўно ў галаве, а просто думкі, яно тады змягчае гэта, і гэта упарадкаваць думкі, гэта нармальны выраз. Ну, тыпу, звычайна. І мне падаецца тады вось гэтая сувязь get your shit together і get yourself together, яны тады нармальна спалучаюцца, у нас ёсць два выразы з лайнкай і без лайнкі. Яно нормально тады кладецца. Ось, і дзе бы яны там не казалі. Дарэчы, трэба тады... Трэба прабегчыся, где яны увогуле гэта кажуць. Гаўно ў галаве. Вы сваё гаўно упарадкавалі, дэтэктыве. Так. А вось тут... Не, гэта ў папярэднім. Так, гэта не важно, таму што гэта ў нас у першай частцы, а першую частку мы ўжо апрацавалі. Упарадкуйце думкі. Ну там далей будзе. Так што, яшчэ верно. Не, давайте, можа, прабяжымся, можа, адразу. Вы павінны... Ну так, я бачу... Там, дзе няма каментара, паспрабуем знайсці. Так. Ну так, усё, ёсць. Вы ўсе паўсюль тут каментары пакінулі, таму я спакойна просто раблю, як раблю. Так, упарадкуйце думкі, а потым вярніцеся сюды і паспрабуйце зноў. Выправіў. Вырашыць на ты ці на вы. Ты атрымаў думку. Ну, на ты, у гэтым выпадку. Мы ўсё, пакуль робім поўнасцю нават tutorial agent. Гэта у нас туторыялы, яны будуць на ты. Ось, робім просто пакуль на ты і ўсё до конца, нават да пабеднага. І потым можна ўжо падумаць, ці замяніць яго на вы. Нормально пакуль. Так, вырашыць на ты ці на вы. Гэта пакінуў. Будем трымаць вы. Будем трымаць вы. Ты, пардон, трымаць ты на вот у туториал. Мой сосед туториал. Туториал. Ось. Конечно, слова не получаются у меня сегодня. Так, інший парадок у оригінале. Ну, покрутить головой. Не. Добре. Так от зробимо. З іншага боку, тут не вельмі важно, што парадак іншы. Не, я не ведаю. У нас паўсюль просто... Прям паўсюль, мне падаецца, зроблена ў такім парадку. І я не ўпэўнены, што варта. Ну ладно, не, это не принципово. Я думаю, можно спокойно. А там у задачы на гэтую думку ідзе штосьці кшталту, каб зрабіць гаўно больш крэпкім, ты сціскаеш дзве паловы сваёй сранкі разам. Зараз табе трэба зрабіць тое ж з двума паловамі свайго мозга. Гэта дасцісні булкі. Так. Там трэба... Я не памятаю. Па-моему, у нас размова наконт гаўна ў галаве там была нармальная такая. Мы абмяркоўвалі ўжо. Там не адзін дзень. Ось. І... Я не памятаю, ці, можа быць, мы адразу падрыхтавалі думкі, але не ўпэўнены. Калі што, ну, мы прадумвалі, тыпу, як гэта звязаць з думкай, каб думка правільна гучала. Прасцісканне гаўна.
get your shit together. Так, ви повинні упорядкувати говно у голові. Ви повинні упорядкувати говно у голові. Так. Ну, гэта адно з навучанняў, дарэчы, думкі. Вечнае сцісканне чыстага гаўна. Я зразумеў спасылачку, так. Вітаю, Метаігорый. Так, ты ўпэўнены, што гэта аказала на яго не лепшае ўражанне, так. Так, ну вось, што гэта зрабіла на яго не лепшае? Мы робім ўражанне, не аказванне. Так, слушна. Гэта зрабіла на яго не лепшае ўражанне, выправіў. Дарэчы, хутка будзем перапынчак рабіць невялічка на гэта самы, на мой сняданак і на рэкламную паўзу. Каб нас Twitch адчапіўся. Павешаны. Як облаза. Мне не шибеник. Повешаны. Так, повешаны. Быццам усміхаецца. Чырвона як облазна. Ёсць, выправіў. Твоё гаўно развалілася на кавалкі, неўпарадкавана у бязладдзі. І гэта даволі недарэчна для мента і чалавечай істоты. Мяркуецца, гаўно мае быць наадварот, упарадкавана. Сціснутая на невялікай плошчы. Каб дасягнуць упэўнены ўзровень сціскання гаўна, сцісніце гліцы сваёй дупы на 30 хвілін. Зрабі нешта падобнае і з 2 паловамі сваіх мазгоў. Размаўляй з людзьмі. Магчыма, гэта дапаможа. Дзівосныя навуковыя... І вось, ну, вырашэнне гэтай думкі. Дзівосныя навуковыя навіны заходняга Рывашолі сёння, дзе было заўважана гаўно супрацоўніка паліцыі пры ціску каля 495 гігадецимелаў. Меркавалася, што такія канцэнтрацыі металічнага вадароду на ўпарадкаваным гаўне існуюць толькі ў цэнтрах калапсуючых зорак, але не ў прадстаўнікоў праваахоўных органаў. Яшчэ невядома, як доўга будзе надоўжыцца гэтая гаўняная сінгулярнасць. Я мне парвала. Я спрабаваў сур'ёзна гэта прачытаць. Вось, гэта меркаванне паўгода таму. Ну, нармальна. Ну, там, типу, памылачка невялічка ёсць, але... Ну, файна. Вось, гэта, каб разумелі, абмеркаванне паўгода таму назад было. Гэты нябожчык вісіць вельмі даўно. Яго прям патрэбна было яго скончыць раней, але проста што ўсё, типу, ну, здаравенны і яшчэ часу няма на яго. Вось. Ну, добра, зараз ужо. Так. Бойка сук. Так. Ось так. Будзе. Выправіў. Это Куно урывается. Кунеса. Вернемся калі коска. Есть. We should go and do... Ісці згубілася. Так. We should go and do something else. Нам варта заняться... Нам варта пайсці заняться чимсьці яшчэ. Так. Варта. Пайсці і заняться чимсьці яшчэ. Ось так. Так, when you've gotten your act together. Зробіть подобно на беларускі варіант, get your shit together, бо далей then come back. When you've gotten your act together. But I don't wanna get my shit together. Так. Що там? Упорядкувати думки, так? Ой, боже, ну. Then come back when you've gotten your act. Вернемся, коли ви упорядкуєте свої думки.
Так, і ось далей, так? А далей яно then come back when you act together. Вирішить агент, ну так. До речі, треба перевірити, щоб яно було однолько. Тому що це літерально один і той же... Блін, там робиш. Так, оно там повністю спадає з іншим. Зостається на ти. Єсть. Але я не хочу упорядковувати своє говно. Так, єсть. Поправив. І там думка буде, коли без лайнки. Тады света давернецца да вас і вы пакінеце вас і пакіне вас аднаго. Гэта... Ну так, ладно, не, нормально. Але я ўжо ўзяў сябе ў рукі, так. Але маё галоўно ўжо упарадкавана. Так, і ўжо падкрэсліць. Так, не ўзялі. Так. Не упарадкавана. Офіцеру. Ось. Ну, гэта тут каментаря няма, але тут хацелася б таксама. Ёсць. Странное говно, не хочу больше гэтым займацца, не хочу быть копом. Вось такі варыянт. Каб стварыць уражанне не будет дзіцячага стаўлення. Так, this is bullshit. I don't wanna do this anymore. I don't wanna be a cop. Не хочу больше гэтым займацца. Так. Выправил. У гэтым огле няма нічога. Так. Досить так. Альтэрнатыўна, не хочу быць паліцыянтам. Так, зразумеў. Ёсць. У гэтым огле няма нічога вясёлага. Не хочу быць больш паліцыянтам, гэта альтэрнатыва папярэдняму радку. Выправіў. Ёсць. Там... Далей. До кропі ў канцы радка. Прапанова, цяпер, калі вы гэта зрабілі, наступным радком будзе кім you need to get your shit together. Давайте-ка. Добра. Это слушна. Толькі трэба паглядзець, што там далей. А цяпер, калі вы гэта зрабілі... Выправіў. Калі я правильно зразумеў, як оно спалучаецца потым. Ну так, яно потым ідзе яшчэ ў галіну нейкую трапляе. Блин, я трошки не разумею, як оно тут спалучаецца. Блин, ну вось тут невідавочна, таму што спасылачка. Трэба ў фейдзе глядзець. Ну, я спадзяюся, што за мяне ўжо гэта зрабілі. У нас, на жаль, немагчыма было зрабіць дыалогі так, каб былі цыклічныя спасылкі гэтыя. Таму што інакш файлік развальваецца. Ну, тыпу, ты не можаш калі адну і тую ж рэпліку дадаваць у гэтую ўсю сістэму, то атрымліваецца, што ты спасылаеш на тую ж рэпліку, якую ты ўжо бачыў, і зноў трапляеш у тую ж самую галіну дыалогу, і яна зноў будзе паўтарацца. То бок я не прыдумаў, як гэта зрабіць. У прынцыпе, можна было бы тупіковыя галіны просто пакінуць, што тыпу наступнае, альбо просто пакінуць, што не пустую спасылкі, а напісаць там тыпу што-небудзь, што вось на такую-то спасылаецца. І ідзіце шукайце такую рэпліку дзе-небудзь. Ну, ўжо позна. Я не буду гэта ўжо ўпраўляць. Я думаю, мы дадзім рады.
І так як ёсць. Бо калі я пачну ўпраўляць, гэта будзе для ўсіх файлікаў, нават тых, якія апрацаваныя, і там пытанні ўзнікаюць. Я баюся яшчэ больш праблемаў стварыць. Чым ёсць. To solve something else. Мы можам заняцца чымсьці яшчэ. Вырашыць, а не заняцца. Can't we do something else? Так. А мы можам заняцца чымсьці яшчэ? Мне здаецца, я хачу вырашыць штосьці. Так. Я хачу вырашыць штосьці іншае. Вырашыць. Штосьці іншае. Ёсць. Ёсць. Выправіў? Так. Это, здаецца, добрая ідэя. Так, я сказаў, што перапынак, я сказаў, што гэта ўжо 5 хвілін, можа, назад, можа, 10. Давайте зараз перапыначак зробім, кароткі. І працягаем. У нас засталося... Колькі? У нам засталося, насамрэч, мы палову амаль зрабілі. Так што ўсё добра ідзе. Сёння, хутчэй за ўсё, скончым. Трэба будзе прабегчыся толькі па рэпліках у, ну, максімых каментарах, якія былі прапушчаны на самім гітхабе. Трэба будзе там праверыць, і тады мы скончылі. І нябожчык як бы... Ён як бы гатовы, але, ну, пасля гэтага яшчэ будзе праход, пакуль усе не зацвердзяць, што нарм. І потым уже гэта будзе адпраўляцца ў версію, так што можна нас павіншаваць. Мы тут за пару тыдняў даем рады. Добренька. Зараз перапынак. Зараз я хутка да вас вярнуся, 10 праз 5-6 хвілінак, можа быць, і вам пакіну рэкламу просто, каб адчапіўся ад нас Twitch кляты. Ось, добренька. Зараз вярнуся.
Так, вертаюся. Не что я хотел расповести. Ну ладно, неважно. Я хотел сказать, что планы яшчэ раз прабягуся хутенька. Мы сёння, атрымліваецца, я выгляджу так, што хутчэй за ўсё даб'ем нябожчыка. Нябожчык ужо будзе гатовы. Трэба будзе прабегчыся яшчэ радкі на гітхабе, але я думаю, там... Ну, спадзяюся, што там не шмат. Я думаю, што там можа быць якіх... Праглядаць даўжэй будзе, чым нешта ўпраўляць. Вось, я думаю, мы гэта за сёння паспеем. Наступнае, што варта было бы зрабіць, і тут пытанне на наступны тыдзень, ці гуляць мы будзем далей у што-небудзь, альбо паробім мерагаловага. Проста мерагаловы, ён прям смешны. Я вельмі жадаю да яго вярнуцца, калі ў мяне будзе магчымасць, таму што там можна пасмяяцца добра. Так, на Space Rangers 2 я бачу, адправілася 5000, дзякую вялікі. Кавалак сілай уяўлення. Пачакайце-ка. Так, Так.
Я хочу, що це не про укоротка просто. А, у нас є твайго. Типу, ну ось гэта, ён робіць паузу, гэта сила твайго, і потым каментар. Гэта сила твайго, чорная пеністая вадкасць пачынае булькатаць на яго вуснах. Ты дачытваеш тут, і ты у любым выпадку ты робіш гэтую паузу ў сваёй галаве, таму што ён не кажа. І потым ты націскаеш гэтую рэпліку, ну, типу, працягнуць, і ён кажа. Так што пауза біць будзе так, як патрэбна, як ён, так, як, сама, як ён і кажа па-азерскі. Так што я думаю, тут нормально. Мірагалоў нам канал не забаніць? Нам Куна хутчэй канал забаніць. Але там усе рэплікі яго запіканыя. Вось, а Мірагалоў нормально. Мне галоўнае лішніх словаў не казаць. Так, ось тут мы дукроп є. Він перебирає свою руку з тої спини і глядить прямо у очі. Угу. Не, все нормально, яно добро, прям... я не памятаў, на чым за гэтым уяўленне спынялася. Ну, вось оно, там нормально, там нормальная пауза атрымліваецца. Яшчэ один каментар прапусціў, кажучы пра драматычнасць, дрыжыкі, як па мне, адчуваюцца яшчэ больш драматычнымі за драму. Гэта праўда, але трэба разумець, што гэтыя думкі, гэта не толькі асабіста, калі яны, тыпу, сацыяльныя думкі, так? Такія як драма. Яны не толькі даюць табе падказкі і на ўспрыманне, на ўваход табе на інфармацыю. Яны прымушаюць цябе адчуваць штосьці. То бок твае эмоцыі, вось гэтыя думкі, яны робяць так, каб ты адчуваў штосьці вось гэтае тыпу... Карці, калі, прыклад, драма, то яна цябе падштурхоўвае ладзіць драму навокал. Тыпу, шановны пане, нам не давяраюць. Вось, і ты такі, блин, у тебя адчыняюцца ў выніку такія рэплікі дыялога, што ты кажаш такі, блин, нешта тут не так, нешта, карацей, ты наводзіш драму. Ты сам наводзіш драму. То бок, гэта драма як персанажа ў гэтым сэнсе. У некаторыя моманты яна проста з табой размаўляе, а ў некаторыя моманты яна цябе натхняе нешта зрабіць. А дрыжыкі, яны ніколі не даюць табе думкі. Дарэчы, высокія дрыжыкі вельмі цікавыя дыялогі ўвогуле раскрываюць. Дрыжыкі крутая вельмі гэтая самая здольнасць. Вось. Дрыжыкі, яны вельмі мастацка прыгожыя апісваючыя, так, яны прям крутыя. Але яны, каб у вас дрыжыкі выклікаць. То бок, яна, разумееце, гэтыя эмоцыі, якія выклікаюць у вас эмоцыі і прымушаюць вас рабіць нешта ў бок гэтай эмоцыі, каб ваш персонаж гэта зрабіў. Вось гэта цікавая гульня вось з розумам такая. Вось, проста выкарыстоўваючы розныя механізмы. Вось такая штука. Таму так, дрыжыкі яны там максімальна мастацкія, прям прыгожыя. Каб у вас таксама дрыжыкі былі. Ну, дукроп'я. Інакш з малой літары. А, ну так. Блін. Ось так. Слабасць. Weakness. Гэта слабасць, гэта слабасць. Ты чуў трэнера? Гэта слабасць. Добра, ёсць. Ты слабак. Гэта слабасць. Так. Колькі у нас там яшчэ? У нас яшчэ, ну, я насамрэч нармальна, так, яшчэ 500.
1.3.3.8.7, проверить супадение. 1.3.3.8.7. Давайте... Ладно, вертаемся на его. Это прапанова на альтэрнатыўнай радкі хутчэй за ўсё. Давайте гэта возьмем. Угу. Тут конкретно про копа, не жадаю быть копом. Тады мне патрэбна тое ж самае. 1.3.3.8.7. Вось гэта мы возьмем. Давайте 2 пакуль пакінем тут. Читать было нормально. Так, I think I don't wanna be a cop anymore. Здається, больше не хочу быть копом. Не хочу быть копом. Нехай буде спадать. Возьмите себе в руки. Так, ось тут... Ну ладно, тут как раз таки get a hold of yourself. Возьмите себе в руки. Ты чувачек, он ритмично стукает тебе по спине. Лопая. Хлопає. Моцно ритмічно хлопать нехай буде у нас. Виправив на похлопує. Ну тут. Похлопує, так. Падіння додатково ранее, з aggravated further. Так. Так, родок раней. Добре. Шукаємо, про який родок говорка. А нема такого. Я не розумію, про що говорка тоді. Сьогодні зранку узгадав яшчэ один магчымы урывак з песні на месца Let's Rock Out with Our Cock, Dicks Out, ну там Cocks Out, неважно. Тракайте у гости черепы ды кости. Угу. Неблаго. Я думаю, мы по-моему... мы карцей яшчэ абмеркавалі, накидалі варыянтаў, перабралі яшчэ там цэлы набор песень, і ў выніку адмовіліся ад гэтага самага, ад музыкальнай спасылкі нейкай, так, альбо выкліка. Просто спыніліся на выразе ўстойлівым. Там, по-моему, ну, я прапанаваў адрабацца, і, падаецца, на гэтым размову скончылася. Тыпу, адрабацца па поўнай. Вось і ўсё. Тыпу, час адрабацца па поўнай, і ўсё, і там пайшлі памылкі на вось гэты варыянт. Ну, там, ён неправільна кажа ўвесь час. І на гэтым і спыніліся. У выніку ён, як бы... выраз, які можна пазнаць. Тут якая важная штука яшчэ ў гэтай ну, у гэтага радка павінна быць пазнавальнасць, то бок чытач павінен пазнаць выраз, ён павінен быць яму знаёмы. У ідэале, каб ён быў, ну, конечно, круто, калі б ён быў распаўсюджаны нейкі там ад гурта нейкага знакамітага, ну, такое, то бок нешта замацаванае ў культуры. Вось, і круто было бы пакінуць спасылку на нейкі беларускі гурт, просто сам по сабе гэта было бы круто. Вось, але яно не працуе, і альбо выразы не настолькі вядомыя, альбо не чапляе, альбо, ну, яно па сэнсу не падыходзіць, ну, карцей, штось такое. У выніку просто знаёмы выраз, які людзі могуць пазнаць, і што ёсць памылка, каб мы разумелі, што гэта памылка.
ну, мы як чытачы, тыпу, разумелі, што гэта памылка, і які вырас, і каб рэакцыя Кіма, мы былі на баку Кіма ў гэты момант, што, тыпу, што ты несеш? Ось такое. Таму што это якраз такі жарт, там увесь сэнс жарта як бы ў гэтым. Каб мы такія, як і чытачы такія, таксама як і Кім такія, што? Што ты несеш? Што ты верзеш, стары? Ну, ось, прикладно такое. Пачакайце-ка. Там пэт было вышэй не супадзенне якраз такім хлоп-хлоп-хлоп, так. Пам-пам-пам. У нас нейка трошки у кожны хлоп. А, тут хлопчик будзе. Похлопає. Хотя. Не? Блин, у нас паўсюль... Мне падавалася, я толькі выправляў только недавно. Что за холера? Давайте конкретно гэты выраз. Pet. Яно толькі ў двух выпадках, так? Стукайце па хлопа. І вось тут можа быць хлоп. Просто было узгадалася, што каб яно супадала з хлопкамі потым. Вось, ты адчуваеш, як ён рытмічна пахлопвае цябе па спіне. А на радку на самім на гэтым няма... Так? Я думаю, што я зараз замяню тыпу хлоп-хлоп-хлоп. Ну, тыпу, каб падкрэсліваць вось гэтае пахлопванне, таму што мы паўсюль пахлопваем, і яно раптоўна пам-пам-пам. Хлоп-хлоп-хлоп. Вось мы далей ідзем, і тут таксама. Ёсць. Так, ну тут алкагольная абстыненцыя є адмова ад алкаголю. Тут хутчэй не дапамагае, тут яшчэ больш пагаршае сітуацыю. Тыпу, алкагольная абстыненцыя яшчэ больш пагаршае сітуацыю. Яшчэ больш пагаршае. Сітуацыю. Вашу яну прапаную, так? Не, просто ситуацию. Так, вось. Выправіў на... Так. Оп. Умляўнты, выяўляецца, стракаюцца ў гульне значна часцей, чым я раней думаў. Іх нормально.
Там чым далей, тым у цябе, я не памятаю, як здольнасць гэта называецца, але яна пачынае ў пэўны момант просто толькі умляўтамі. Далей будзе горш. Ну, карацей, гэтая эмоцыя, яна будзе, чым далей у гульню, тым больш яна умляўтаў будзе дадаваць. Абсурдна. Там да абсурду даходзіць. І карацей, таму мы запакавалі умляўты, не, пачакайце-ка, дадатковы умляўты я не запакоўваў, але я буду запакоўваць, калі патрэбна. То бок мы зараз карыстаем тыя, што і так ёсць умляўты ў гульне, але будзем дадаваць яшчэ, калі будзе неабходнасць. Будзем рабіць так жа сама да абсурда, даводзіць гэтую сітуацыю з умляўтамі, тое ж самае. Ось. Такі план. Я не вельмі зразумеў дажаў каментар, але я хацеў ўсё роўна выправіць гэта, так што зрабім так. Далей, звернуць на труп. Труп. Але твой страўнік... Але страўнік стискаецца. Гэтым разам ты стрымліваешся. І потым гэтым разам ты стрымліваешся, другім ужо не так добрым. Там далей будзе працяг. Морат невыносны, ён пранікае праз вусны. Ён куды больш рэзкі і знаёмы, чым можна было б чакаць. Ліхаманкавы смурод. Ён запаўняе твой розум у цела. More fever than odor. Хутчэй ліхаманка, чым пах. More fever than odor. Хутчэй ліхаманка, чым пах. Ён запаўняе твой розум, топіць, затаплівае цябе знутры. Ён запаўняе твой розум, топіць цябе знутры. Затаплівае, можа быць. Затаплівае цябе знутры. Выправіў. Запозна, немагчыма стрымацца. Так. Ёсць? Твое тело стискают корчи, и вместе у страўніка вырываются вонки, спазма за спазмой. Выправил. Лужина ванитов под ногами павялічваецца, у горле горыць от страўнікавай кислоты. Горло пячэ. Нормально, мне падабаюцца прапановы. Окей. Люди прыйшлі паглядзець, як Рарев просто перакладае. Гэта новы ўзровень павышэння актыву на канале. Не, ну, типу, нормально. Актыўнасць. Ну, тым больш, што можна заўсёды нейкія там тэмы абмеркаваць. Тут наадварот, я типу сёння спрабую яшчэ сканцэнтравацца, таму што папярэднія дні, разы, некаторыя штукі, яно прям расцягвалася ў часе. Дарэчы, у нас засталося 400 радкоў. Ну, як 400. 10-40 радкоў, насамрэч. Але, ну, просто яно, типу, один радок, ён, па сутнасці, вось, інфармацыя па радку, і гэта 10 радкоў адразу. По такой логіцы я просто на 10 дзялю. Вось, нумер радка вось тут злева адразу бачна у файліку. Так, прапанова. Пах чырвонага камадора падымаецца адлужаная, акрамя яго там гарэлка і рэшткі кебаба. Так, the smell of Commodore Red rises from the pool, among it distilled spirit and heat and bits of shish kebab. Так. Пах чырвонага... Ну так, тут нешта такое. Пах чырвонага камадора падымаецца ў перамешку з гарэлкай і кебабам. Ну так, у сэнсе, што ўнутры паха падымаецца. Ну... Адлужана падымаецца пах чырвонага перамешку з гарэлкай. Я вось так жа і пакіну, як у арыгінале, такім жа трошкі пад... драматычненька, карацей. Яно калі... Я зламаў? Я зламаў, так. Давайте-ка. Так, пах чырвонага камандора, так, Commodore Red. Чырвонага камандора падымаецца адлужаная. Акрамя яго там гарэлка і рэшткі кебаба.
Я бы, можа быць, яшчэ паспрачаўся за тое, што Commodore Red павінен быць просто пакідацца як назва, так же сама на ангельскім, ну да ладно. По-моему, уже паўсюль чырвоны камандор, ён замацаваны на тут ласарыку, калі я не памыляюся. Давайте праверым. Давай, сторонка, перезагружайся. Уроки польской, так. Яшчэ такая штука у нас была. Ну, ось. У мяне просто реально мне не хапае часу, і тут, разумееце, я казаў, што мне праблема ўзнікае ў тым, што мне прыйдзецца штосьці ў сваім жыцці змяняць, каб усё паспяваць, што мне патрэбна. А мне патрэбна рабіць розныя штукі яшчэ дадаткова, якія я не паспяваю. Чырвоны камандор гэта у нас не замацавана, але ў прынцыпе ўжо мы карыстаем, так што я, ладно, ўжо калі раз'ем, няхай ён будзе. Вось, і карацей, у гэтай сітуацыі мне выбар альбо штосьці прыйдзецца проста выкідваць свайго жыцця, напрыклад, не займацца агучкай, не займацца перакладам, не займацца стрымамі, ну, штосьці на выбар з гэтага. Альбо сумяшчаць. Ну і пакуль я займаюся тым, што сумяшчаю, то бок, напрыклад, на стрыме я бяру і перакладам займаюся. Каб і пераклад рухаўся, і стрымы як бы шлі. То бок я не адмаўляюся чагосьці ў бок чагосьці, просто пакуль сумяшчаю. Вось, пакуль мне падабаецца. У мяне вызвалілася, у мяне ёсць прагрэс, і я магу гэта рабіць, гэта пакуль працую разам. Вось, да гэтага ёсць, мне ўсё яшчэ патрэбна ўпіхнуць у свой расклад гэты самае урокі польскай, ну, нягледзячы на тое, што я там канкрэтна нейкі там рэпетытар альбо заняткі, вось нешта такое. Мне патрэбна, ну, таматург цудоўна, і гэта рэальна, насамрэч, гэта нас дапамагае, нягледзячы на тое, што у нас было толькі пару стрымоў, гэта я адчуваю розніцу. Яна вялікая, нягледзячы на тое, што гэта ўсяго, тыпу, некалькі гадзін у тыдзень. Вось, гэта ўсё роўна значна больш польскай, чым было за апошнія пару год. Што агучваю? Ну, мы скончылі агучку гэтага самага самурая Чамплу, ўжо ёсць на скрынцы і гэтым самым божух, на кінакіпе. Вось, і зараз мы працуем над даданам. Так. Думаеш, на 4 дапаможа? Памятаеце, ты казаў, якія персанажы ў большым прыярытэце, больш важныя для праходжання, але я не памятаю, каб ты узгадаў сярод іх Тытуса Харды. Выбачаюся, я калі ўжо прагаварыў, я зразумеў, што я яго прапусціў, але я таксама не хацеў спалерыць. Ты зараз кажаш пра Тытуса Харды, ён важны, ёсць яшчэ важны адзін персанаж, супер важны для праходжання, яго я не ўзгадваў. Вось. Я не хацеў спалерыць. Тытуса Харды можна было, гэта не Тытус Харды не тое, каб спойлер, так? Ёсць яшчэ адзін просто персонаж, якога я не, ну, мы таксама ўжо, па-моему, нават апрацавалі, ну, як ён тыпу на вычытке. Я проста не называю, які ён суперважны для сюжэту. Ось. І Тытус Харды, напрыклад, і вось гэтага персонажа яшчэ аднаго, яны абавязковыя для праходжання, ось прямо абавязковыя. Эўрар Клэр, Джойс, яны не абавязковыя, насамрэч яны не абавязковыя для праходжання, яны апцыянальныя, але яны гуляюць важную ролю у, скажем так, галоўным сюжэце. Вось, тым больш Джойс нават яшчэ больш у гэтым гуляе ролі, таму што яна дае не толькі інфармацыю па сюжэце, але і інфармацыю аб сусвеце. Каго я не называю, я просто не ведаю, тыпу, ну, у нас як бы хоць і перакладам займаемся, давайте, ну, я не жадаю спойлерыць, калі не патрэбна, але калі вы зараз баіцеся спойлераў, то лепей дайце, верніцеся праз пару хвілінак, так? Вось. Я спецыяльна, каб вы разумелі, я зараз спецыяльна пастаўлю, тыпу, перапынак, так? І вось пакуль перапынак вісіць, зараз будзе спойлерная зона, добра? Перапынак уключаю. Вось, зараз у нас спойлерная зона. Можа быць, мне добра было бы павесіць нейкія, тыпу, асцярожна спойлеры, але ў мяне няма такой сцэны пад гэта. Дык вось, карацей, абавязкова для праходжання сюжэта гэта, па сутнасці, ну, як бы размовы з кімам, трупа можна прапусціць, але ён хутчэй за ўсё ў любога гульца, асабіста які пачынаючы, ён будзе. Хутчэй за ўсё гулец паразмаўляе там з Гарты, то бок гулец пачынаючы, у першы раз гуляючы, ён хутчэй за ўсё абыдзе ўвесь Берлін Рекс,
і сустрэнецца з Джойс, сустрэнецца з Клэр паразмаўляе з Куна, паразмаўляе з кантэйнерам, паразмаўляе з трупам. Гэта будзе абавязкова. Потым гэта самае. Потым пасля гэтага у нас ідзе абавязковыя гэта Тытус Хардзі і Каласія. І гэта два асноўных персонажа для развязання як бы сюжэта. Астатнія персонажы як бы яны не тое каб не абавязковыя, таму што яны важныя. Чалавек будзе хутчэй за ўсё з імі ўзаемадзейнічаць і будзе хадзіць і тыркацца да любога дыялога. Гэта як бы ў гэтым гульня, ты тыркаешся ва ўсе месцы, якія толькі магчыма. Вось. І пасля гэтага, калі ўжо казаць, то атрымліваецца у нас ёсць Тытус Хардзі, Каласіе, і па сутнасці ўжо адразу мы скочым у канец гульні, то бок мы кажам пра Рубі, і гэта самае, і усе дыялогі, якія ёсць на гэтым самым на выспе. Вось гэта асноўныя як бы дыялогі, гэта як бы мінімальны касцяк гульні, такі прям мінімальны для пачынаючага гульца, так? Для непачынаючага гульца ён можа прапусціць некаторыя з іх, таму што мірагаловы, напрыклад, таксама вельмі часта высока верагодна, што пачынаючы гулец пойдзе паразмаўляць з мірагаловым, таму што ён узгадваецца. Але мірагаловага можна абсалютна скіпнуць, ён не абавязкова. Можна ўвогуле не размаўляць з ім. Это не абавязкова, каб трапіць у порт, вы можете просто праскочыць праз гэта самае, калі пройдзеце праверку на спрытнасць. Вось, вы можете пераскочыць і мірагаловы просто выпадае. Я так рабіў у сваім апошнім праходжанні. Гэта як бы робіцца. Вось такая штука. На гэтым спойлерная зона скончваецца, вось яно меркаванне. Пераходзім са спойлернай зоны, вяртаемся. Так, спойлеры скончыліся. Ось. Цудоўна. Гэта былі, ну там прям... Я лічу, што гэта ўжо мажорныя спойлеры такія. Ёсць мікра, мелкія нейкія, але гэта прям для развязання справаў былі, і таму я не вельмі хацеў такое накідваць. Ось. І я думаю, што калі мы вось гэты асноўны касцяк доробім, то у прынцыпе мы малайчынкі. Гэта, скажем так, гэта будзе вельмі важна для выканання першага пункта нашага перакладу, так? У прыярытэце. Гулец павінен ведаць, куды ён ідзе і што ён робіць. Вось. Там будзе блытаніна ўсё роўна, там ёсць гэта спрэчныя як бы моманты, але без вось гэтых дыялогаў і альбо не паразуменнях у гэтых дыялогах можна прыйсці да таго, што ты не ведаеш, што ты робіш. Вось. А гульня і так не... Там і так тэкст не просты, нават без перакладу. Ён нават арыгінал, ён не просты тэкст далёка. І праз яго шмат каму прыходзіцца прарывацца, скажем так. Так, гэта я выправіў. Засталося ўсяго 30 радкоў. Тут некаторыя яшчэ. Так, параўнаць з радком 13707. 13707. Ён тут недалёка. 13707. Калі вы згодныя трываць галоўную боль, ківае Ян, некаторыя супрацоўнікі карыстаюцца ім, каб даць рады трупным, хутчэй за ўсё. Трупнаным. Вось так вось нечакана памылачку знайшоў. Так. Я не буду стрымаць. Не, ўсё нормально тут. Выглядае норм. Мне згадваюць нават тады, калі сітуацыя не патрабуе гэтага. Я зразумеў, вы банш гуляць. Так, у мяне... Спачатку у мяне рэальна раней было такое, што такі, кожны раз, калі я ўзгадваў нейкага абстрактнага гульца, то я такі, гулец ёсць у чаце. Вось у галаве. А зараз уже неяк я прызвычаюся да гэтага, і оно ўжо перастала спалучацца так. Так, выглядае добра. Што памылку там знайшоў. Ну ладно. Так. Бо яму прасцей вытрымліваць смурод у адрозненне ад цябе.
Або, хутчэй за ўсё, тут трэба не або, хутчэй за ўсё. Яму не прасцей, ён просто хутчэй за ўсё. Гэта тое, што мы можам вытрымліваць. Ён можа вытрымліваць смурод. Вось тут у гэтым розніца, гэта вельмі тут, ну, неправільна было прям. Таму што папярэдні варыянт, я зараз на каментарі няма, просто бачу, што памылка і не супадзенне. Блин, я сваю думку хацеў сказаць. Дагэтуль было, што тыпу яму прасцей стрымліваць або яму прасцей стрымліваць смурод. Не, пачакайце, як было? Можа быць, я... Або яму прасцей вытрымліваць смурод. Яму не прасцей, ён можа вытрымаць, і вось гэта важна. Тое, што ён можа яго вытрымаць, ён можа вытрымаць, а ты не. Вось гэта. Яму не прасцей. Ён проста яго вытрымлівае, а ты здаешся і ванітуеш проста паўсюль. Так, вось такая... Блин. Хутчэй за ўсё. Ён можа. Вытрымаць смурод, у адрозненне ад цябе. Можа, нават не можа, а здольны. Вось, здольны. Я просто вось так зроблю. І тут тады можна вытрымліваць вярнуць. Здольны вытрымліваць смурод, у адрозненне ад цябе. Вось усё, тады яно нармальна получаецца. Так, тая маладая жанчына, садоўніца, згадывала, што карыстаецца солямі ад смуроду. Так, синхронизовать з ардочками, дзе ёй узгадка The Gardener. А дзе у нас узгадываецца? Так. Хіба тая маладая жанчына, садоўніца, не ўзгадывала нешта пра солі? Вось гэта вось. Засінкаць. Пачакайце-ка, не, гэта... Гэта літаральна... Яно, то бок 2. Давайте не, гэта першае супадзенне, і там адзінае супадзенне, якое важнае, насамрэч. Тая маладая жанчына, садоўніца, згадывала, што карыстаецца солямі ад смуроду. Ну так, я засінкаю, калі дабяруся до наступнага. У бок пляца у нас яно будзе. Выправіў і ёсць. Наштыр ці аміяк? Нашатыр. Это у нас... Там амонія. Аміяк гэта зусім не тое. Удыханне амоніі. Альбо нашатыр у нас так. Удыханне нашатыру. Дадае да белага тэсту мадыфікатар. Мадыфікатары зніжаюць складанасць праверак і дазваляюць паўтарыць спробу. А вось white check. У нас ёсць на гэта ўжо ў ласарыку ці не? Ці гэта ўпершыню сутыкаецца? Мадыфікатар. Дадае да белага тэсту мадыфікатар. Гэта тое, што адзначана беленькім проста. Давайте. Белы тэст. Ну, гэта яно зараз адзначана. Звычайна на столках кажуць па тыпу праверка. Прайсці праверку, а не тэст. Давайте яшчэ раз па гласарыку прабяжымся. Я не ўпэўнены, ці хтосьці гэта карыстаў. Ну так, у нас пакуль... Так, ось рознае. Волчара, ты ў чаце?
Просто можа быць мне сумневы зараз ёсць. Я не памятаю, каб у дыалогах, якія я вычытваў, а зноў жа я вычытваю толькі пасля вас, то бок я просто пазней гэта раблю, і таму я магу не ведаць. Ці дзесьці мы карыстаем тэст мадыфікатор white check, там вось гэта я бачу тут ёсць, але просто пытанне ў тым, што я б, можа быць, зрабіў не тэст, а праверкі. Белая праверка, чырвоная праверка. Белай праверкі не было. Ну, увогуле, я тут пытанне чек альбо чек можна перакласці як праверка альбо тэст, так? Аўтаматычны пераклад даў тэсту, так? Таму што ён, тыпу, тэст і тэст. Але, звычайна, ў настолках я не ведаю, можа быць, гэта я. Але ў настолках карыстаю праверкі і не ведаю. Ну, зноў жа, я з-за таго, што я кручуся сам у сваёй бурбалцы, я магу не мець рацыі, можа быць, хтосьці па-іншаму перакладае і карыстаецца іншай тэрміналогіяй. У мяне проста ёсць адчуванне, што тэст мае на ўвазе нейкую прям такую нешта, што супер важна прайсці, там мне не экзамен нейкі прям уяўляецца. А праверка гэта проста праверка. Плюс за праверку. Чакайце 10 хвілін, я напишу. Добра, няхай Эшенвін там... Эшенвін, дарэчы, пачала рабіць там нешта з інтэрфейсам займацца. Вось, і таму варта паслухаць яе меркаванне. Давайте пакуль адкладзем. Чек гэта праверка, халер ведае. Ну тут просто вельмі важна, гэта тэрміналогія настолак. Настольных РПГ. І ў настольных РПГ, ну, кажуць по типу give me a perception check, напрыклад. Вось. По типу праверку на уважлівасць. Твой персонаж, калі персонаж праходзіць праверку на уважлівасць, ён штосьці робіць, ён бачыць штосьці. Калі ён не праходзіць праверку, ён гэтага не бачыць чагосьці, чтобы гэта не было. Типу мы на леначным кампутары праходзім тэст. Не, гэта спасылка, гэта выключна тэрміналогія настольнай РПГ. Вось гэты white check, red check, гэта не пра лентачны. Лентачны апарат гэта спасылка ўнутры, але гульня сама ведае пра настольны РПГ і з гэтага жартуе, і гульня вельмі настольная РПГ. Вось калі вам хацелася пагуляць у ДНД, але хацелася сацыяльнай ДНД, не баявой, так? То калі вам падабаецца, хочацца гуляць у ДНД баявую, то вы гуляеце у Baldur's Gate. Калі вы жадаеце ў сацыяльную ДНД гуляць, то калі ласка Disco Elysium. Вось, і гэта прям настольная РПГ. Ну, Disco Elysium просто на 100% настольная РПГ. Ось. Спецыяльна пабудаваная, каб было цікава аднаму гульцу гуляць, а не некалькім. Кантэксту не хапае, што адбываецца падчас праверкі ці тэсту. Гэта канцэпт, гэта гульнявая механіка. Гэта гульнявая механіка, у цябе ёсць здольнасць, калі, напрыклад, там трываласць, так? І альбо парог болю. І, напрыклад, табе робяць балюча. І гэтая здольнасць парог болю можа вытрымаць, то бок калі у цябе параметр, напрыклад, там яе 6, скажем так. Ты кідаеш дайсы, кубікі, кідаеш іх і атрымліваеш сабе лічбу нейкую. Я не з таго пачаў. Сама праверка мае нейкую складанасць, так? То бок у цябе, напрыклад, цябе ударылі ў твар, так? І у цябе ёсць парог болю, твая здольнасць. І ударылі цябе даволі моцна, і гэта, напрыклад, 15 складанасць гэтай праверкі. Вось, калі ты набярэш пунктаў сабе дастаткова да 15 і больш, то ты прайшоў праверку. Ты малайчынка, ты вытрымаў удар. Калі ты не прайшоў гэтую праверку, то ты праваліў праверку. І ўжо мадыфікатары, там розныя мадыфікатары, напрыклад, калі ў цябе сам параметр твайго парога болю высокі, ён можа хапіць пунктаў проста на той, каб яе прайсці, проста амаль 100% варыянтаў. Але наверх яшчэ кідаюцца момант невядомасці. То бок у цябе, напрыклад, твая трываласць, твой парог болю, напрыклад, 10, ну я з галавы зараз беру пра складанасці. Вось, у цябе, напрыклад, 10, табе да 15 яшчэ не хапае 5. Ты кідаеш дайсік, і на ім выпадае нейкая лічба рандомная. І вось дзякуючы гэтай лічбе дадатковай ты можаш альбо прайсці, альбо не прайсці праверку. Вось прыкладна так гэта працуе у настольных РПГ. Яно больш да інтэрфейсу адносіцца, у дыалогах не мусіць сустракацца. Гэта літаральны tutorial agent, кажа. Ну то бок гэта проста tutorial agent, гэта персанаж, які расказвае вам механікі гульні.
То бок гэта ўзнікае проста ў гэтым дыялогу. Яна літаральна проста як рэпліка, яна неяк урываецца ў чат, так? Яна частка дыялогу і яна не дзесьці ў адным месцы запісаная. Яе патрэбна паўсюль перакласці аднолькава. І калі мы неправільна пачнем перакладаць паўсюль, то ну, у адным месцы адным спосабам, у іншым другім, то будзе блытаніна. Трэба неяк неяк вызначаць. Вітаю суполцы. Вітаю суполцы, фэт-лузер. Так, ось такія моманты, так, пачакаць, калі не дастаў, адносіцца і ў дыялог не мусіць сутракацца, напэўна, ад гэтай гульні можна чаго заўгодна чакаць. Ну вось гэта гэта зялёненькі паказваюцца рэплікі, яны улучшаюцца ў гульне, але гэта па сутнасці рэпліка дыялога, ну, механічна зроблена. Вось такія моманты і варта абмяркоўваць у суполцы перакладчыкаў, бо гульні па ДНД у нас нібыта былі. Ну, тут такое, тут у ідэале, каб яно было агульна для настолак. Белую праверку можна заваліваць шмат разоў, перакідваць зноў. Ну так, гэта фраза чырвона ці белая праверка. Ну так, гэта пішецца. Так. То бок гэта механіка гульні, якая зараз тлумачыцца. Тут раптоўна ускоквае гэта сама туторіал эйджент і тлумачыць, як працуе гульня. І тут літаральна. Удыханне на штыру дадае да белага тэсту мадыфікатар. Мадыфікатары зніжаюць складанасць праверак і дазваляюць паўтарыць спробу. Вось. Тут важна да белага тэсту. Я, дарэчы, белы тэст я бы прям вялікімі літарамі, каб было зразумела, што гэта механіка. Є пытанне аб кампутары. Аб якім? Давай, кідай. Давайте, карацей, белую праверку. Зараз Шенвінг яшчэ далучыцца, і мы з ёй вырашым. А я пайду пакуль далей, пакуль чакаю. І вернемся да гэтага, таму што Шенвінг робіць інтэрфейс, і таму яе меркаванне зараз важней, таму што ёй альбо перарабляць там у сябе, альбо не. Вось. Ну вось яна адзіная, у каго ў рэпліках можна шукаць літаральна выраз вайчак. Ну, насамрэч там табе проста, калі ты бачыш гэтую тлумачэнне туторіал эйджента ў першы раз, яна потым нідзе больш не з'яўляецца. То бок гэтая рэпліка хаваецца ад цябе спецыяльна. Ну, каб табе некалькі разоў не паўтаралася адно і тое ж. Вось, а так ты можаш сустрэцца ў іншым месцы, не абавязкова на трупе. Шматкропі я б пакінула. Давайте. Вернем шматкропі. Так, прапанова, гэта не шкадаванне. Так, шкадаванне. Згодны. А вам лепей выцерце свае вусны. Лепей выцерце свае вусны пасля ванітаў. Так, згодны. Там ёсць пра ваніты у ангельскім. Адказвае ён і хавае насоўку. Ага. Там няма пра адказвае, можна проста выкінуць. Там хавае насоўку ў кішэнь. Выправіў. What IDE do you recommend for C++? That's a difficult question. That's I forgot how I personally like IDEA. IDEA JetBrains basically their ideas. Well, their IDEs. And I would recommend theirs, but I haven't developed anything in C++. It's usually, like if I'm writing C code, it's usually there is, for example, it's like an extension to something. I don't need to have an ID like a full project, a full-scale project for that. I would rather like have a text box where I can add my C code or something like that. Or it's so simple, or to just speed up some other processes. That's when I use it, and it's rare. It's like basically to increase performance. But yeah, I would look into the direction of the JetBrains and their products. But again, it's they're costly. They can cost you quite a bunch. I would rather, if you're looking for something simple, I would look into the actual VS Code and just plugins to VS Code. Exactly what I'm using right now. Так. Пам-пам-пам-пам-пам.
выцерці вусна пасля ванітаў выправіў. Прабач. Коты. Что там адбываецца? Нешта рухаецца. Синхронизовать з астатнімі радкамі, у якіх ее кипит. Добре, давайте. Там тільки один радок я бачу. Кипит. Покиньте сабе. Покиньте сабе. Так. Лейтенант подає вам насолку у синей клеточки. Выправил? Еще чакалі, што чакаю Эшенвінг. Мы зараз вернемся до проверок. Які гамон. Уже які гамон. Я маленькими літарами так само зроблю, бо там не два розных сказа. Типа по правилах тут аўтарская по типу додаток. Это не новый сказ у выніку пачынаецца, просто як бы пауза. Так, выправил. Труп. Своими можно прибрать. Так. Выправил? The Gardener, вось оно. Хіба тая малая жанчына, вось оно, The Gardener, і там вышэй было. Садоўніца згадвала, што карыстаецца солямі ад смуроду. Хіба тая маладая, так, Діндат. Не, ну падаецца нормально, нешта пра соль. Згадвала... Тут не трэба нешта, і гэты косак дадаецца занадта шмат, у мяне коскафобія. Так, садоўніца не ўзгадвала пра соль, якую яна ратуецца ад смуроду. Ось так, менш косак. Одну. Так, не ўзгадвала нешта пра соль. Коска не патрэбна. Нешта. Добра, тады нормально. Блин, что? Можно пошукать на штыру-краме. Так. Так, яны пра соль кажаць, а тут пра нашатыр. Трэба... вось, можна пашукаць нашатыр. Вось, нашатыр слова ёсць. У краме, ўсё, нормально. У файле Azure.json не было ангельскіх радочкаў, таму я пераправярал на польскіх, а там белыя тэсты, таму я пакінула белыя чырвоныя тэсты, але я не супраці замяніць на белыя чырвоныя праверкі, выпраўляць няшмат. Я прапаную праверкі. Давайте заедземся на праверках. White check і red check будзе праверачкамі у нас, ну, белай і чырвонай праверкай. Таму мы зараз гэта зробім. Калі ласка, у чараце спытаю гэта самае, калі ты ўсё яшчэ ў чаце. І зрабіць... Так, где там яно у нас? Белую проверку. Так, я ўжо заменю на проверку. І там яшчэ ёсць сустракаецца. Белую проверку. Пры гэтым я паспытаю, калі у вас ёсць магчымасць, там, ну, я не ведаю, я напишу тут з вялікімі літарамі, як у ангельскай, спецыяльна, каб падкрэсліць, што гэта механіка гульні. Каб гэта не нешта дзесьці там гублялася. Белая проверка, гэта механіка гульні. Таму гэта важна неяк падкрэсліць. Да белой. Так, тут да белой. На белой проверке. Ось, так что так. Прости белую проверку. А ты можешь прости, ты можешь снова прости белую проверку, когда перейдешь до картки персонажа.
І выстачыць пунктаў навыкаў на павелічэнне трываласці. Новыя пункты можна зарабіць, выконваючы пабочныя заданні. Усе белыя праверкі разблакіраваны. Таксама з вялікіх лідараў. Гэта тыпу як частка гэтых самых дасягнення, тыпу, ну, божак, думкі, карацей, у куфары роздуму, калі думку скончыш, гэта ўсе яе бонус. Я думаю, пішам з вялікай. Мне цікава, канешне, як у ангельскай, але я бы рабіў, з-за таго, што гэта механіка гульні, я б літаральна вялікім літарам проста выдзяляў. Тыпу, белыя праверкі. Белая, чырвоная праверка. Гэта, ну, тыпу, вось, напрыклад, у нас вось тут ёсць прыклад, трываласць. Трываласць з вялікай літары. Таксама мае сэнс. Гэта не проста нейкая трываласць, ваша агульная трываласць. Не, гэта гульнявая механіка. І калі гаворка ідзе пра гульнявую механіку, то гульня выдзяляе. Таму што і так складана. Тут хапае сваіх тэрмінаў, а калі, ну, і такім чынам іх і прасцей падкрэсліваць. Які будзе з вялікіх, зразумеў. Цудоўна. Я не ведаю, Булчара можа ўжо не ў чаце, таму трэба будзе напісаць яшчэ. Давайте, може, зараз. Так, закинул, конечно, что у нас тут перекладчицкую. Как потом не забыться, бо я могу. Я закинул... Убачаюсь там. Я, короче, уже написал, я написал в Дискорде. Улшары. Короче, white check, это будет белая проверка, конкретно проверка. И что мы... Крыху дзіўна выглядае, гэта знойдзеныя белыя праверкі. Там просто перабудаваць сказ тады. Дык вось, карацей, белыя праверкі пішам просто, калі ідзе гаворка пра вось, ну, па тыпу one check, прям, ну, як тэрмін гульнявы, то мы будзем з вялікай літары пісаць. Тое, што яны пра колер, калі просто гаворка, тое, што яны белыя, можна з маленькай спакойна. Гэта канкрэтна, калі пра тэрмін ідзе, вось, тыпу white check, белая праверка. Гэта белая праверка. Вось такое. І будзем праверка канкрэтна выкарыстоўваць слова. Белые проверки неписьменно. Так. Только першае слово з вялікай можна. Не. Не. А я кажу не. Гэта ёсць, разумееш, ёсць такая штука. Типу, яно не пісьменна. Напрыклад, не пісьменна пасля трох кроп'я ставіць невялікую літару. Але калі гэта самае, гэта не ўласная назва. Гэта выключна для чытальнасці. Гэта пытанне не пра пісьменнасць, не пісьменнасць, а для таго, каб можна было гэта лягчэй успрымаць. Гэта наўмысная непісьменнасць. Я ведаю, што не пісьменна. Так, я ведаю. Это зроблена наўмысна, каб падкрэсліць, што гэта тэрмін гульні, што гэта механіка, якая з табой прыйдзецца мець яшчэ справу надоўга. Яна не абгрунтавана, я абгрунтаваў. Ну, тыпу, для мяне гэта дастаткова. Калі гэта складаней, калі
пісьменны варыянт робіць так, што разумець альбо чытаць становіцца складаней, то гэтыя правілы можна абыходзіць. Немагчыма курсівам выдзяляць. Мы не можам, у нас няма такой магчымасці. Мы можам херакнуць шмат падкрэслівання. Глядзі, будзе вельмі зручна чытаць, я зараз раблю прям зручна. Будзе вельмі пісьменна. Глядзі, зараз будзе, я знайду white check. Вось оно, вялікімі літарамі ў ангельскай, так? Мы бярем, карацей, пішем белую праверку з маленькай, і каб падкрэсліць, мы робім вось так. Вось так. І тады можна зразумець, што мы штосьці спрабуем сказаць чытачу, ён зразумее, што мы спрабуем сказаць. Не навязчыва, так, скажем так, лёгенька. Я не буду на гэта, это бессэнсоўная спрэчка, абсолютно, я не буду гэта просто працягваць. РВД кліпе не заглядаць у наш гласар. Так. У нас ёсць моманты непісьменнасці. Ну, типу, у нас есть помылки, реально, ну, по типу, я не думаю, что мы зробим еще прям без помылок, я думаю, помылки будуть, там будзе на што паразмаўляць, але ёсць рэчы, якія, напрыклад, непісьменна вось так пісаць. Ведаеш што, РВД? Вось гэта непісьменна пісаць. Карткі персонажа ўсё капсам. Гэта непісьменна. Гэта непісьменна. Няма правілаў такіх, у якіх можна так гэта пісаць. Вось. Гэта просто спосаб вылучэння тэкста, і ўсё. Гэта выключна для гульні, для паразумення тэрміналогіі, для таго, каб гэта чытаць. Ось. Выпраўляць, ёсць памылкі, а ёсць наўмысна зробленыя рэчы, так? І гэта будзе наўмысна зробленая рэч, таму што так прасцей чытаць. У нас ёсць, напрыклад, па правілу, я прывяду прыклад яшчэ, там, дзе неправільна, так? Ёсць такая штука, кинема. Яна пішацца. Давайте я возьму нотатник, так? Давайте. У нас есть такая штука. Кинема. Вы не ведаете гэтага беларускага слова. Чым яна лепей белая праверка? Чым белая праверка вялікімі літарамі лепей, чым белая праверка, калі па адной больш? Ну, па-першае. Ось. Чаму вы, як вы думаеце, чаму вы не ведаеце гэтага беларускага слова? Таму што яно вось гэта. Але па правілах беларускай мовы вы павінны пісаць з маленькай літары яе. Вы павінны пісаць, я пайду да сваёй кинемы. Гэта па правілах беларускай мовы. Скажыце з гэтага тэкста, не ведаючы, што гэта за гульня, і вы з амнезіяй персонаж. Вы вось так сустракаеце гэты тэкст. Але у ангельскай I will go to my cinema. І скажыце мне, што лепей зразумець, што вы не павінны гэта разумець. Ось. Давайте. Я слухаю вашу аргументацыю. Чаму вы не ведаеце слова беларускага кинемы? Адкуль вы здагадаецеся, што вы альбо слова не ведаеце? Я вам скажу, вы пра слова не ведаеце беларускага. Вось і ўсё. Гэта зверху слушны варыянт. Гэта правільна. Мы напісалі вось так. Я буду на ім настойваць, я памру на... Як кажуць у беларускіх вёсках, I will die on this hill. Да, сваёй кинемы. Вось так мы напісалі. Каб было зразумела, што гэты тэрмін вы не можаце ведаць. Правіла ангельскай і беларускай у справе вялікіх літараў. Ну, я кажу, вось гэта слушны варыянт, вось гэта не слушны варыянт. Мы зрабілі не слушны варыянт. Я не кажу зараз пра ангельскую, забудь пра ангельскую. Вось гэта слушны варыянт, вось гэта не слушны. Патлумач мне, што такое кинема, не ведаючы кантэкста гульні. З гэтага... Тут я магу сказаць, што гэта слова не існуе ў беларускай мове. Тут я
Я ведаючы гульню, амаль палез у слоўнік правяраць. Тыпу, можа, гэта вельмі дзіўнае слово, якое я не ведаю. Я пайшоў яго праверыць. І вось гэта слушны варыянт. Але ён блытае. Ведаеш чаму? Таму што ў беларускай мове пишуць так. Я пагляджу, я сяду ў свой BMW, там Opel, напрыклад. Я сяду ў свой Opel. Вось так правильно пісаць. Мы не пішам па тыпу з вялікай літары. Альбо Peugeot там. Я сяду ў свой Peugeot. Свой Peugeot. Вось так правильно пісаць. Я пагляджу на сваім айфоне. Я пагляджу на сваім айфоне. Але таму што гэта назвы, якія вядомыя. Вось так правильно пісаць. Не, двукосі. Не, неправильно двукосі выдзяляць. Правильно вось так пісаць. Гэта слушны варыянт. Я пагляджу на сваім айфоне. Так. Гэта правильны варыянт. Гэта ўсё слушны варыянт. Вось так оно пішецца. Гэта па правілах беларускай мовы. Так. Таму што гэта, але ёсць такі нюанс, што ў нашым сусвеце вы ведаеце, што такое Peugeot, што такое Opel, што такое iPhone. А вось у сусвеце гульні вы не ведаеце, што такое нахрен Kinema. Не. Мой пункт, я не ігнарую правілы. Я не ігнарую правіла. Вы чапляецеся, вы прыдумваеце сабе аргументы, якіх я не казаў, абсалютна. У мяне няма праблем з правіламі. У мяне ёсць праблема з тым, што мне патрэбна перадаваць думку гульні у сусвеце, які не існуе. І правілы граматыкі беларускай разлічаны на існуючы сусвет, на наш рэальны сусвет, а не на фэнтэзійны. Вось. І мне патрэбна прыкласць, тады, калі яны пачынаюць канфліктаваць паміж сабой, мне прыходзіцца альбо просто дагматычна ісці за правіламі, вось, тыпу, яны ж разумныя людзі, яны ж падумалі аб тым, што будзе існаваць Disco Elysium і дагадаліся да гэтага. Не ведалі гэтыя людзі пра тое, што такім чынам прыйдзецца гэта карыстаць. Яны не пісалі гэтыя кнігі і не думалі над гэтым, калі яны гэта рабілі. Ось, гэта канструкцыя не пад гэта рабілася. І мне патрэбна механікі гульні тлумачыць таксама. Ось. І таму я карыстаюся тым, чым карыстаюся. Тымі інструментамі, якія ёсць. Ось, у нас ёсць час ад часу гульня, сумяшчае ў сябе элементы выключна тэрміналагічныя нейкія, а потым літаратурны твор, а потым зноў тэхнічныя тэрміны літаральныя, якія існуюць толькі ў межах гэтай гульні. Ведаеце, вось такая хрень. Таму не, я не ігнарую правілы, я толькі за. Тыпу, просто што мне рабіць, калі ты чытаеш, ты выкарыстоўваеш правілы і становіцца незразумела. Тыпу, больш незразумела, чым калі ты няправільна пішаш. Вось, тыпу, што? Мне, тыпу, ігнараваць гэта проста. Я не магу гэта праігнараваць. Я лічу, што я павінен данесці думку у першую чаргу. Ось. І калі я крыху парушу правілы граматыкі, памылкі ёсць памылкі. Тыпу, у гульне будуць памылкі. Я не кажу, што мы зробім ідэальна. Вось ты памылкі трэба ўпраўляць. А вось такія рэчы, яны там наўмысна. А можаш абгрунтаваць спасылкай на нешта? У любыя назвы такія ідуць. Слухай, я не памятаю, у якім слоўніку, таму што у нас гэта абмеркаванне было. Ось, была спасылка на правіла. Трэба шукаць. Так. Мы трохі ўляцелі, мы зараз з тымі абмеркаваннямі мы не скончым сёння дыялог. Так, давайте вяртаемся. Я пакіну вам бойку ў чаце і плаш накіну і сканцэнтруюся на тым, што рэальна важна. Таму што гэта не важна. Это не важна.
Мне нават хочацца паставіць просто гэта самае. Ну, вось зараз той момант, калі там прям актыўна ідзе меркаванне. Давайте я просто я накіну тыпу перапынак, але сам буду рабіць штукі. Просто каб гэта... Давайте. Пакінем у інтэрнэце спрэчку гэта. Так. Это пытальник непотребный. Так, я, по-моему, нормально синхронизована. Я згадывала нечто про соль, коска не потребна. Это было от смуроду, або можно пошукать и есть патыльник. Где... Это, пытальник, патыльник. Який пытальник? Патыльник. Есть. Соль і солі. Добре. Про солі. Нехай будуть солі. Ніки. Что я зробив? Так, почекайте-ка. Нечто натиснув і все зникло. Так. В принципі, мені лева эта штука і не потрібна. Не, я за чатом сачу, все нормально. Я сачу, я просто не удельничаю. Я тут, я з вами, я нікуди не зник. Так, а почекайте-ка, а с чем синхронизовать-то? 1.3.9.3.0, так, почекайте-ка. Пум-пум-пум. Странным fucking corpse. Так, есть. Странный труп. Нехай буде. Так, может, ты до перекладу ожидаешь доучиться? Разумеешь, тут праца яшчэ до халеры. Так. Блин, а чому не показує типу народок, а нема нічого там. Так. Де я там був? Так, а де... Порівнять Scans Your Body Curls. Добре, йдемо, шукаємо. І нема у сусвіті гульні засвоєне. Ну, у кантэксце гульні яна засвоена, яна існуе даўно, і гэта, тыпу, часта ўзнікаючае слово. Але вы чалавек з амнезіяй, якой сустракае яго ўпершыню ў сваім жыцці. Так же самае, як і гулец, і так же самае, як і персонаж. Вы нічога не ведаеце пра сусвет. Ну, тыпу, гульня такая просто... Чалавек просто пачынае кідацца тэрмінамі, якія вы не ведаеце. Абсалютна не уяўляеце, пра што ён кажа. Ось. Так што, ну, вы як персонаж, вы не ведаеце. Вам просто... Вас просто кидают у сусвет, разбирайтесь. У гульні ёсць вайбікі? Не, гэта ж гісторыя пра чалавека з амнезіяй.
Типу, ну, у гульні самой няма. Это спецыяльна, ну, наўмысна. Типу, ты сустрэў гэта самае. Сустракаеш чалавека, і ты нічога пра яго не ведаеш. Пры гэтым ён можа цябе ведаць, таму што ты ўжо сустракаўся з ім, ты з ім размаўляў, падзеі ўжо былі, у вас ёсць цэлая гісторыя паміж вамі, просто ты не памятаеш ні халеры. Ось, і ў гэтым на гэтым будуецца шмат дыялогаў. Ось. Не, я ў спрэчцы не ў спрэчцы канкрэтна ў спрэчным варыянце, там дзе тыпу зараз мне патрэбна будзе, я просто, ведаеце, я замест таго, каб нешта рабіць, я буду займацца тым, што я буду шукаць зараз слоўнікі, будзем гэта разбіраць. І гэта было бы файна, але я бы хацеў сёння скончыць дыялог, хаця бы, ну так, у нас яшчэ час ёсць, скончыць хаця бы гэты праход і яшчэ праверыць каментары на GitHub. Вось гэта моя праграма мінімум. Я прям вельмі жадаю гэта скончыць, таму што я жадаў гэта скончыць яшчэ тыпу на папярэднім тыдні в ідэале. Ось. Хацелася б, конечно, зрабіць яшчэ больш. Так, сраны труп. Вось у гэтым. Прыкладаць. Так, не, я за вами сачу, ўсё ў парадку. Вы тут са мною. Так, не, я нешта. Так, яшчэ раз. Your body curls. Давайте вось гэта знойдзем. Давайте вось яго забяром і ніжэй паглядзім. Так, запозна, немагчыма стрымацца. Your body curls and pushes it out. Твоё цело сціскае ў корчах. Твоё цело сціскаюць корчы, давайте так. Які выціскаюць ежу. Так, and pushes it out. Давайте вось полностью синхронизуем гэта. Сказ гэта. Есть. Як гэта глядзячы на гэта трэба просто, ну, тыпу, выпусціць сябе, выпусціць пару, ведаеце, набалела, я бачу. Выпраўленне. Можем, ну, агульна давайте такую яшчэ абсолютно яшчэ тэма для страча можа быць, альбо можа просто для разважання, так, калі вы у настроі паразважаць. Я думаю, што як бы мы не зрабілі, будуць незадаволены і будзе неслушна. Вы ведаеце, гэта клас людзей, якія слушны правільны варыянт выпраўляюць на той, які тыпу больш правільны. Але аргументацыя як бы звычайна адсутнічае. Просто тыпу, ты кажаш неправільна. Ну, я не пра чат зараз, я не пра вас. Я агульна, ёсць такі клас у людзей у інтэрнэце, якія выпраўляюць слушныя правільныя варыянты на просто той, які яны лічаць больш правільна. Вось і ўсё. Такім людзям дакладна не спадабаецца пераклад. Ім дакладна не спадабаецца пераклад. Я да гэтага гатовы спакойна стаўлюся. Ось, тут просто такое маё меркаванне, што слушны у нас будзе пераклад ці не слушны. Гэта мы робім што можам, наколькі нам дазваляюць нашыя веды, здольнасці, магчымасці. Вось. Таму што ў асноўным пытанні вырашаюцца ўнутры, і прыярытэт наш унутраны, то бок, ну, нашай каманды, так. Мы ставім, як бы ставлю меркаванне каманды вышэй. Калі я бачу ў інтэрнэце больш слушны варыянт, там, альбо до вас чат, это можна пракінуць, тыпу, як, тыпу, круто, гэта гучыць добра. Гэта лягчэй успрымаць, там, напрыклад, гэта лепей тое, чым тое, што мы прыдумалі, але зноў жа, калі
типу 50 на 50 па адчуваннях, типу, а што тое, то хутчэй я возьму варыянт каманды. Таму што каманда часта ўжо, ведаеце, калі мы замацавалі нешта ў гласарыку альбо прагаварылі, людзі ўжо пачынаюць з думкай аб гэтым рабіць, ну, устаўляць паўсюль гэта слово. І вось так вось па крыху мы як бы зробім, і калі яно ўжо гатова, прасцей будзе выпраўляць нейкія сістэматычна нейкія рэчы. Напрыклад, мы да чагосьці сістэматычна падышлі вось такім чынам, так? І гэта не слушна таму што, ну, типу, яно відавочна праблемнае. Типу, ну, ёсць нейкае праблемнае месца, якое варта было бы просто там выправіць паўсюль. Вось, калі яно стварае праблему, так? Калі праблема, ну, калі праблема невялікая, незначная, типу, там, два синонімы альбо два падыходы, типу, або варыянты плюс-мінус слушныя, вось, альбо змена не зменіць насамрэч ні халеры, то, ну, змена тэрмін, ну, там, нейкага слова, не змяняе нічога значнага насамрэч у гульне. Вось, у першую чаргу у гульне, типу, у вашым праходжанні альбо адчуванні гульні, то, у прынцыпе, да і хрэн з ім. Ой, становіцца, я думаю, так. А ўжо калі скончым, то я думаю, што гэта ўжо будзе меркаванне супольнасці, ці слушны у нас пераклад ці не. І калі хтосьці палічыць, што гэта не слушны пераклад, і мы прямо ўсё неправільна зрабілі, я зноў жа кажу, гэты пераклад у вольным доступе. Тыпу, і скрипты, якія нават запакоўваюць на вольным доступе. Плюс я зладзіў стрым, які тлумачыць, як запакоўваць шрифты і як запакоўваць тэкст, тыпу, ну, у гэтай гульне. Калі хтосьці жадае, вы ідзеце, і не жадаеце з намі працаваць, таму што мы, не ведаю, неправільныя нейкія людзі, з якімі немагчыма дамовіцца. Ну, неважна, нейкая, тыпу, ведаеце, звычайна сацыяльная хрень. Тыпу, адзін чалавек другого не зразумеў, не змог дамовіцца, і ў выніку, тыпу, канфлікт, які драма з нічаго, так? Ну, вось, я думаю, што нават для такіх людзей вы можете мяне ў гэты момант паслухаць, і такія, тыпу, і гэта я для іх шлю, для тых людзей, якім не спадабалася, тыпу. Абстрактных, я зараз з абстрактным суразмоўцам размаўляю. Вось, калі ласка, ёсць у вольным доступе, можна зрабіць форк на гітхабе, зрабіць сваё запакаваць, выкласць там жа на Nexus модзе, няхай будзе. Можа быць, для нас потым ужо постфактум будзе больш відавочна, што сапраўды мы не слушна зрабілі. Вось чалавек зрабіў лепей. Вось там людзі яго актыўна глядзяць, там чытаюць, ім больш падабаецца, ім бачна больш слушныя водгукі, што тыпу у нас хрень нейкая поўная. Мы тут літарку неправільна паставілі. Вось гэта. Так што, ну, калі ласка, я з самага пачатку ставіўся увогуле, каб вы разумелі. Мы зараз значна далей, чым я ўвогуле мог уявіць сабе. Мы ж перакладам ужо амаль год займаемся, так? Першая версія перакладу была зроблена проста аўтаматычным перакладам. І я думаў, што мая ідэя была такая, што калі нікаго, акрамя мяне аднаго ёлупа, цікавіць нікаго не будзе, то я буду сябе сядзець і раз у тыдзень на пару гадзінак, там 2-3 гадзінкі я магу сабе дазволіць, сядзець і займацца перакладам, уявіце, дзе я быў бы ў гэты момант. І я быў першую чаргу, я бы сканцэнтраваўся на зусім іншых рэчах. Я бы не рабіў, як мы зараз, поўнасцю ўвесь, тыпу, тэкст прям цалкам управляем. Не, я бы выпраўляў тэрміналогію, я бы выпраўляў бы нейкія рэчы, якія здольны зрабіць адзін чалавек і палепшыць гульню. Тыпу, каб за 2-3 гадзінкі можна было бы значна неяк палепшыць гульню, яе паразуменне яе. Вось, і прасунуцца далей дзесьці там мелкімі крокамі нейкімі. Таму што я буду рабіць адзін. Гэта немагчыма просто вось так ось, як мы зараз праходзім, прайсціся гэты тэкст гіганцкі, просто гігантскую па памерах гульню у тэксце. Вось. Я бы такі сабе клупаў, і вось як я сабе ўяўляў, як гэта будзе, і з гэтага як бы ўсё і будавалася. Вось такая думка. Можна вярнуцца на асноўную, так, можа мае сэнс. Выбачце, я зараз наганю чат. Так, бла-бла-бла. Гэта я тое, што пра абмеркаванне і вось спрэчныя моманты. Вось я раблю як магу, а хто можа лепей, ну хай робіць лепей. Аматарам беларускай мовы пакуль няма што гуляць. Ну вось, тыпу, я не ведаеш яшчэ Ouch Potato, у мяне няма мэты у мяне няма нейкай касмічнай мэты. Тыпу, у мяне няма, ведаеце, гістарычнай мэты у мяне няма. У мяне няма нейкай думкі, што я тыпу пашыраю прастору, альбо я ратую людзей ад таго, што у іх яны жадаюць пагуляць у дыскалізм на беларускай, а ў іх няма магчымасці. Шчыра, гэта ўвогуле не мая мэта. Мая мэта, каб я
хацеў бы, каб Disco Elysium існаваў на беларускай. Ведаеце, гэта адзіная матывацыя у цэнтры гэтага. І яна ўжо існуе. Я ўжо атрымаў, што я жадаў. Я просто раблю лепей, чым тое, што атрымалася аўтаматычным перакладчыкам, таму што я ведаў, што ён не дасць рады, асабіста з Disco Elysium. І куды я змагу дабрацца на гэтым шляху, туды і дабяруся. Ведаеце, я магу, мне можа не, я не ведаў, ці хопіць у мяне часу, ці буду я займацца ім увогуле. Гэта не было мэтай. Я значна далей ад сваёй першапачатковай мэты. Я ўжо выканаў тое, што я жадаў. Я раблю далей тое, куды дастрэліць, ведаеце, тыпу стрэльнуць, кінуць мячык так далёка, як можна. Вось, тыпу, вось што я спрабую зараз зрабіць. І наколькі мне хопіць сілаў і каціць гэтую штуку далей наперад, настолькі мяне хопіць. Ніякай мэты глобальнай вырашыць нейкую праблему, выратаваць нейкіх людзей, таму што там, ну, ім патрэбна, вось яны вельмі жадалі бы. Я вельмі шчаслівы, што гэта людзей цікавіць. Я вельмі шчаслівы ад гэтага. Ну, але мэта мая канкрэтна, яна значна вужэй, яна значна прасцей, яна значна больш дасяжная. І як бы я буду проста працягваць гэта рабіць, пакуль гэта робіцца. Вось і ўсё. Отже, за ўсё гэта так, бла-бла-бла. Мне здаецца, ты загадзя прыдумляеш нездавольных людзей. Я ўжо гэтых людзей сустракаў. РВД. І я сустракаў тых людзей, большая праслойка людзей, з якімі я сустракаўся пакуль, гэта тыя, хто жадаюць мне смерці за тое, што я раблю нешта на беларускай. Ну, вось такая. Я не прыдумваю гэтых людзей. Ёсць наступная праслойка людзей, з якой я таксама сутыкаўся, гэта тыя, хто гэтае самае, тыя, хто лічыць, што ёсць нейкі абсалютна правільны ідэальны, ёсць нейкі па тыпу ідэал абсалютны. Але у гэтых людзей няма паразумення, што ідэалаў не існуе. Няма ідэальнай рэчы. Няма нічога ідэальнага. Тое, што вы думаеце ідэальным, для іншага чалавека поўная лухта. І таму гэта просто нема, гэта то там, дзе будзе спрэчка заўсёды. Я ведаю, што гэта спрэчка існуе. Яна будзе існаваць. Яна немагчыма, тыпу, каб яна не існавала. Просто я наткняю тых людзей, гэтую групоўку, якраз такі на тое, каб зрабіце, калі ласка. Таму што я выйграюць усе ў гэтай сітуацыі. І я выйграю, і яны, вось гэтыя патэнцыйныя людзі, якія, я ўпэўнены, ёсць. Мне пісалі такое, што тыпу, як вы пасмелі дакрануцца да святога Disco Elysium і на беларускую яшчэ паспрабаваць яго перакласці, вы же не зможаце. Вы же не можаце, ну, тыпу, гэта немагчыма. Тыпу, вы арыгінал сапсуеце, што ж вы робіце такія? Вось такое, ну, такая рэч. Не трэба ісці да ідэала, не трэба. Ну, тыпу, трэба, просто яго няма. Ну, тыпу, тое, што вы лічыце ідэалам, яно будзе не ідэалам поўнай лухтой для іншага чалавека. Вы сабе сапсуеце настрой толькі гэтым. Ідзіце туды, куды вы можаце ісці. Але добра, ідэалам няма, але грошкі падабаюцца ўсім. Ну, я не вельмі магу прыкласці гэта да нашага выпадку, таму што грошкаў з гэтага няма ніякіх. Просто, ну, тыпу, я думаю, што калі б мы рабілі за грошы гэтай, у нас былі бы... Калі ў гэта ось зараз у бягучы пераклад умешваюцца грошы, мы бы зусім па-іншаму працавалі бы. Вось. Гэта самае. Ну, я шчыра, я баюся дадаваць у гэта грошы, таму што калі ідзе грошы, то мы зусім будзем па-іншаму працаваць. Мне важны будуць, разумееце, калі ідзе гаворка пра грошы, гэта значыць, што мы час, які затрачаны, мы канвертуем у грошы, так? Ну, то бок, я павінен аптымізаваць працу, каб яна была максімальна, я выкарыстоўваў меншую колькасць рэсурсаў і часу людзей на максімальна эфектыўны варыянт. Хутчэй за ўсё, уся бы каманда проста згортвалася ў гэты момант. Тыпу, ну, па проста бізнес-падыходу, гэта я згортваю каманду, я перарабляю яшчэ раз пару разоў аўтаматычны пераклад, таму што ён абыдзецца мне танней, чым людзі, і праганяю праз аўтаматычныя сістэмы. Без разборкі, абсалютна. І выкладаю пераклад, як ёсць. Вось яна, бізнес-схема. Гэта тое, што можа ўкласціся ў бюджэт, які патэнцыйна мы можам зарабіць. Вось, ну, я магу сабраць, тэарэтычна. Абстрактны нейкі бюджэт, якога ў мяне няма ніякага. Вось, тое, што мы зараз робім, гэта вельмі дасканала, вельмі уважліва, вельмі чулліва да арыгінала і вельмі асцярожна разбіраем
усе спасылачкі і спрабуем зрабіць усё як магчыма лепей. Вось, гэта мы вельмі асцярожна падыходзім. Гэта зусім іншыя рэчы. Ну, тыпу, гэта зусім пра іншая гаворка. Калі што я не супраць перакладу і не маю да яго ніякага негатыву. Не, мы тыпу гэта рэдак, не, нармальна, гэта я лічу карысным. Ну, тыпу, ты просто падняў мае клопаты, разумееш? Я нават, каб ты разумеў, тое, што я казаў нават, можна сказаць, не табе, а патэнцыйным людзям, з якімі, ну, я ў галаве, вось, ну, я казаў, я ўжо сустракаўся з людзьмі, якія рэальна прям негатыўна. Я рэальна бачыў людзей, якія мне смерці жадаюць за тое, што на беларускай штосьці раблю. Яны мне пісалі, мне хапае такога, так? Вось. Дык вось, якая штука. Я пра што? Я проста за гэтага, гэта мае ўнутраныя перажыванні, таму што я не вельмі жадаю абараняць пераклад ад кагосьці. Я вельмі баюся гэтага. Ну, это моя ўнутраны, скажем так, страх, можна сказаць. Вось, я не вельмі жадаю абараняць пераклад, таму што у мяне гэта не той, каб не супярэчыць маёй там філасофіі нейкай, так? А проста гэта тое, што, блин, я не жадаю гэтым займацца. Ну, тыпу, я не жадаю яго бараніць ні ад каго. Я раблю тое, што раблю. Гэта моя асноўная матывацыя. Вось, і абараняць пераклад гэта меншае, што я жадаю. Варыянты абіраць я згодны, ну, тыпу, мне без розніцы, тыпу, мне важна, каб пераклад рухаўся наперад і каб ён быў зроблены. Мне важна, каб гэта штука рухалася наперад. Вось гэта мяне клапоціць. І тэарэтычна нават абарона гэтага пераклада ад, ну, тыпу, ад патэнцыйнай нават нейкай крытыкі, проста гэта не тое, чым я жадаю займацца. Вось, гэта не зусім тое, чым я хацеў бы займацца. Яно будзе, яно непазбежна, я ведаю, што гэта непазбежна. Проста што гэта мой страх, вось гэта. І я хутчэй яго табе, ты просто так трапіў, што па сутнасці я табе выказваю свае страхі, а не спрабую неяк з табой, тыпу, я лічу, што ты нешта не тое кажаш. Вось. Ты кажаш слушныя рэчы, і ты маеш рацыю. Я ведаю, што ты маеш рацыю. Але ёсць памылкі, напрыклад, гульні, так? Там нават калі гэта памылка, я не ведаю, што гэта, ці гэта памылка ці не, гэта была бы памылка. Я лічу, гэта памылка, якую трэба выправіць. А напісаць слова з вялікай літары ці з маленькай літары, я думаю, што гэта можа быць мастацкім прыёмам, і тут мы вольны рабіць проста падобна на арыгінал, пакуль гэта, ну, там дзе, тыпу, прасцей прачытаць, калі ў арыгінале прасцей прачытаць гэта, а ў нас у перакладзе гэта складаней перачытаць, неяк дысананс. Тыпу, калі яно рэальна ў ангельскай больш зразумела. І што гэта за херня? Тыпу, мы прадзёбваем нешта з арыгінала, і гэта больш непрыемна як факт, скажем так. І вось ужо тады мы вяртаемся зноў гэта абмеркаванне, што кропка гледжання, што правіла граматыкі ўсё роўна важней, чым тое, што напісана ў гульне, а ў гульне памылкі ёсць таксама. Тут ёсць неправільна пабудаваныя сказы, тут ёсць памылкі, і гэта як бы ёсць, але яны, я лічу, што яны, нават калі яны не наўмысна пакінуты, яны мастацкія. Расійскамоўныя пагляджаць? Так, хапае. Зараз менш, раней было больш. Ну, тыпу, калі я толькі пачаў штосьці рабіць, было больш. Ну, не з дыскалізм увогуле, стрымінг. Зараз на дыскалізм, ну, шчыра, YouTube просто забіў на мяне. Вось, ён рэдка прасоўвае стрымы, але вось, напрыклад, там, першыя якраз такі ў серыі перакладаў дыскалізм, ён якраз такі уляцеў у Расею зноў. Ось, і ў выніку ён трапляецца, гэта тое відэо, якое заляцела, але, ну, як заляцела там па 400-500 праглядаў, але яно не туды заляцела, ведаеце, праблема. Праблема Ютуба, я не магу абмежаваць свой контент. Ось, і ў выніку расійскамоўныя мне зноў пачалі пісаць. Ось, узнікла зноў праблема. Я на іх не марную энергію, я з імі не размаўляю. Просто гэта так ёсць. Не цікавіўся мадэлямі TTS для беларускай мовы. Зусім
Не, ну агулам скажу, што не. Я просто працаваў з TTS мадэлямі, але як бы да беларускай канкрэтна не, мне падаецца. Нічога не сінтэзіраваў. Таму што мне па сутнасці яно не ідзе. Мне маку, ну я бы не стаў Disco Elysium у TTS запіхваць. Гэта настолькі прадзяўбаная магчымасць. Ну тыпу не, тут толькі жывыя людзі. Я лепей не буду рабіць, чым буду рабіць гэта проста праз TTS. Таму што ён неабходны. Я не думаю, што агучка Disco Elysium ну, што Disco Elysium прям патрэбна агучка на беларускай. Калі яна будзе зроблена якасна, чаму бы не, але яна ёй не патрэбна. Таму што я думаю, што агучка ў гэтым сэнсе, у такой гульне, у такой канкрэтнай гульне, у якой ты і так чытаеш тэкст, і ты чуеш, як яны на ангельскай размаўляюць. У гэтай гульне агучка патрэбна, на беларускай яна была лепей, чым арыгінал. А гэта ні халеры сабе з планка. Настолькі высокая планка, што гэта можна зрабіць проста па прыкалдэсу. Тыпу, калі ёсць група людзей, якім весела гэта будзе зрабіць, вось прям яны бы гатовы гэта зрабіць проста таму, што ім весела. Цудоўна. Гэта не... Гэта круто. Я буду за такую агучку. Я бы, конечно, запаковываў як асабісты мод, тыпу, калі жадаеце, можете на беларускую яшчэ агучку пераключыць. Вось, прям асобкам, каб ён не ставіўся па замаўчанню і абавязаны быў. Але мне падаецца, гэта прям... Гэта просто... Калі людзям весела, яны могуць зрабіць. Нават размова была зараз мармолем на гэтую тэму зрабіць агучку. Ну, тыпу, просто таму што для Disco Elysium. Але просто там столькі працы, мы лепей далей будзем серыяльчыкі агучваць. Я, напрыклад, амаль не карыстаюся ў гульнях ці серыялах мовамі акрамя ангельскай, але ніколі не буду казаць, што нехта марнуе свой час на пераклад на беларускую, і гэта нікому не трэба. Не, ну тыпу, так, я нават, ну, не ведаю, тыпу, канкрэтна ў тваім выпадку я нічога такога, не той нерв ты зачапіла, скажем так. Ось. Але выгаварыць, ведаеце, калі такое прагаворваеш, яно просто прасцей становіцца, вось і ўсё. Таму лепей прагаварыць, чым прамаўчаць. Ось такое. Я спрабаваў на Hugging Face знайсці, там нічога не працуе ў облаку, а ставіць на свой комп гэта трэба разумець як. Угу. Так, зразумеў, у меня была ідэя, я люблю кнігі слухаць, а не чытаць. Вось спрабую знайсці, як сінтэзіраваць для сябе. Адну мадэльку спрабаваў, але там неяк рабатызавана. А якую мадэльку спрабаваў? Ну, тыпу, я не ведаю, як з беларускай, але у OpenAI таксама ёсць свой text-to-speech. Ён не благі, але ён добра працаваў з, я скажу, італьянскай, французскай, ангельскай. Там не ідэальна, але тыпу нармальна. Ось. І я не думаю, што ён будзе прям добра працаваць беларускай, малаверагодна. І калі ў яго такая магчымасць ёсць увогуле. Але можна паглядзець. Ну, тыпу, я думаю, можа быць, штосьці змянілася, таму што я апошні раз глядзеў 10 год назад, паўтары, можа. Там трэба, ну, для Disco Elysium не, text-to-speech Disco Elysium просто забаронены. Нахрен просто забаронены. Нельга, прям нельга абсолютно. Там прасцей самому агучыць, чым там у Disco Elysium прасцей зрабіць аднагалосую агучку, чым ладзіць гэта самае, чым ладзіць text-to-speech не ў сэнсе працэсу, а ў сэнсе якасці. Ну, тыпу, ты атрымаеш за ёсць розныя мадэлі, ёсць мадэлі, у якіх вы можете кантраляваць танальнасць голаса. То бок, калі ўжо у вас ёсць аўдыё амаль падрыхтавана, вы можете змяніць танальнасць фразы, сказаць націскаваць на такое слово. Па сутнасці падрыхтаваць промпт прям вельмі падрабязна. Гэта ў Азуры ёсць такія text-to-speech, вельмі падрабязныя сістэмы. Вось. І там, ну, все роўна, вы будете падрыхтоўваць такі тэкст даўжэй, чым просто самі прагаварыце гэта ў мікрафон. Так, чат, мы нешта гэта пераключыліся на гэтыя самыя.
У нас засталося усяго там 100 радкоў, там просто фігня засталася. Давайте. Глядзець 13597. Нам тут літаральна ўжо мы на 14 тысячы, нам засталося, вось прамотаць можна ўніз. Там хрень, радкоў 10. Затрындзеўся, а час ідзе. Так, вось гэта забіраем і глядзім ужо на тым радку, што канкрэтна выправіць. Нам просто ёсць патрэбна будзе, акрамя таго, што скончыць файлік, нам трэба будзе прабегчыся па гітхабу, каб замацаваць гэта. Так, смурод невыносны, ён пранікае праз вусны. Ён куды больш рэзкі. Так, more instant and more familiar. Так, пачакайце-ка, гэта ўсё прям супадае. Feels your mind flashing you from within. Мне падаецца, яно прям 1 у 1, так? Так, ён 1 у 1. Не, пачакайце-ка, не-не-не. А, не, 1 у 1. Ну всё, просто синхронизуем. Ці нейронкі дрэнна працуюць з сінтэзам беларускай, бо яна лічыцца нізкарэсурснай. Малая база даных для навучання. Ну, гэта праўда. Чым больш нагаварым на стрыме, чат, тым больш будзе чаму навучыцца. Вось. Я не забалакаўся, я падрыхтоўваў даныя для тэксту-спіч для беларускай мовы. Вось і ўсё, усё, я выкруціўся. Так, ungodly, непобожное. Так, ungodly, непобожное. Так, давайте-ка. Непобожное. Тело под ним подается твердым. Снизу подается. Так. Давайте-ка. A cargo bell twists his neck at an unnatural angle. The body below appears stiff. It's letting out an ungodly rod. The smell seeps in even through your clenched nostrils. Грузовы ремень ахапіў яго шыю пад натуральным вуглом. Тело пад ім падаецца цвёрдым. Над яго заходзіць непабожны смурод, які пранікае нават праз заціснутыя ноздры. Нормально. Направіў. Дужкі не тыя. А, яны квадратныя. Добра. 10. Ёсць. І мне падаецца гэта ўсё. Так, гэта канец файла, чат. Нябожчык скончыўся. Я б сказаў, адваліўся. Упаў, адстрэліўся. Так. Апошняе, што засталося для прахода. Нам патрэбна. Гэта прям апошняе, гэта другі кавалак гэтага дыалога. І гэта 1400 радкоў было. Будут все нейронки казаць у гульне. Ну, вы бачце. Памылкі ёсць памылкі. У мяне ёсць сістэмныя памылкі, пра якія я нават ведаю, але калі нават мяне выпраўляюць, я спрабую гэта выправіць у сябе, я потым пачынаю блытацца яшчэ больш. Я потым, калі ведаю правільны варыянт, я выпраўляю яго на неправільны, таму што думаю, што я раблю, ну, карцей, складана. Так, зараз мы шукаем толькі каментары, якія мы не закрылі, так? На якіх няма майго выправіў, там, альбо нейкая рэпліка ад мяне. Так, яшчэ тут. Нагружаецца. Не, разумееш, новая каманда гульні, яна будзе гульні, а не у гульні, і гэта розныя рэчы. Я ўсё роўно буду облытацца. Во, бачыце, ось першы знайшоў. Damn good.
Тут няма на майго каментара ніякага, і ён мне, хутчэй за ўсё, ніяк не паказваўся. 7982. Так. 7982. Надо падымаю правую руку, чакай, калі ты па ёй пляснеш, так. Вы да халеры добры стралок. Нормально. Гэта я выправіў, альбо выправілася неяк самастойна, просто я не бачу гэтага самага. Так. Макен вярнуўся. Гэта выправілі. Так, выправіў. Просто гляджу. Так, вось тут ёсць. 8392. 8392. Не сусветіцца, пішчыце на кпліва. Ты хто такі, сраны граф? Ёсць оно. Яна кпліва пішчыць. Яна кпліва пішчыць. Давайте выправім. Няхай. Зноў жа, я не памятаю гэтага каментара канкрэтна. Мы там управлялі іншыя штукі, але не гэта канкрэтна. Так, вось тут няма, дарэчы. 8427. Вось пра гэта я кажу. Тыпу, мы праходзіліся гэтыя радкі, але чамусьці яны вось не паказваюцца у нас, таму што мы дадавалі файл, можа быць, яно неяк, альбо чамусьці, не ведаю. Так. Каб каманда паказвала даведку пра складненне слова гульня. Слухайте, блин. Вы зараз мне подкинули ідэю, карацей. Зрабіць не каманду, а по типу узнагароду выправлення. І типу, каб яна стварала мне цэлы спіс маіх памылак. І каб можна было по камандзе паглядзець, у чым Ралев памыляўся, типу, ну, яно, каб слоўнічак невялічкі херачыла. Ось такую хрень. Я думаю, там набярэцца прям тут просто. Там будет столькі усяго. Тут пытанне толькі что сёння? Пілакрат. Ось. Пілакрат я рабіў сёння, правильно? І пілакрат туды пойдзе ці не. Так. Тут цікаво. 8427. 8427. Тут нават мне придется увесь радочак сабе сюды закинуть, каб нормально читать, потому что яно ўжо змянілася моцна. Ну. О, GitHub будзе складана з такой колькасцю каментаў. Так, зняць труп з дрэва, наш абавязак. Не на патрабаванне багата на стресс, але як бы то не было, зняць труп з дрэва, наш абавязак. Гэта ёсць. 8248 не буду ўжо глядзець. Ну гэта з пісталетам. Так. У цябе на ты ёсць. Пагаджуся, таксама ўпраўлена. На патрабавальна і багатая на стресс. Гэта таксама ёсць. А чаму мне мама яго каментара? Як варыянт, паліцейская праца пераацэненая. Паліцейская праца пераацэненая. Я пакінуў працу ў паліцыі, думаю. Яно неяк мне больш трапна ідзе, таму што яно і так нормально, або добрае 50 на 50, але просто мне падаецца, калі ты кажаш праца ў паліцыі, ты канкрэтна агулам апісваеш быццам бы саму працу, тыпу, як напрамак, у якім ты можаш працаваць, а паліцейская праца гэта па тыпу для мяне гучыць больш, гэта зноў жа гэта для мяне гучыць больш, там вось тыпу такое пачуванне. Паліцейская праца быццам бы больш гаворыць пра больш нейкую канкрэтыку, тыпу тое, чым ты займаешься. Ніяк нейкі кірунак прафесію, скажем так, а просто чым займаюцца, тыпу, паліцейскія. Уж гралі нешта падобнае калісьці бачыў, каб цитады стрымера ці чацераў па камандзе выклікаць. Ага. Ну, у гэтай ідэі ёсць там, калі лезці ў дэталі, там, мне падаецца, узнікне шмат пытанняў, тыпу, што, як гэта можна зламаць, тыпу, ну, чалавек жа можа не зусім сумленна выкарыстоўваць яго. Я это разлічваю на сумленнасць чата, але я ведаю, што ў гэтага ёсць межы. Ну, тыпу, чым больш я пакіну такіх месц, тым больш мне потым управляць. Все.
Так, потыхаю. Чаму тут каментара няма? Я же літаральна 8607. Я ўпэўнены, што я на ўсё пакідаў свае каментары. Я прынцыпова іх пакідаў прям. 8607, 8. В этом слезном канале утвораецца маленькая слеза. Труп потыхае смородом. Так, давайте полностью затыскапуем и почитаем уже з каментароў там. Вось тут варыянт не падыдзе, таму што ён стары будзе хутчэй за ўсё. Нам мне патрэбна новы, ці выправіў я ці не. Так, потыхае ёсць. Спалучыць DK Liquid з радком 4587. Гэта будзе складана, таму што мне трэба лезть у іншы дыялог, таму я не буду гэтага рабіць. Просто, таму што хутчэй за ўсё ўжо глядзеў. Прапанова, пачарнела дзірка ад кулі ў грудзях трупа дзьме смуродам. Я выцякае кропля гною, збегаючы ўніз па жываце. А як у нас? Труп патыхае смуродам з пачарнелай дзіркі ад кулі ў грудной клетцы. Я выцякае кропля гною, яна сцякае па ягоным жываце. Як арыгінал? Так, мне такой варыянт больш падабаецца. Мы возьмем яго. Чарнела дзірка, так, вось она. Вось так. Пачарнела дзірка ад кулі ў грудзях, а трупа дзьме смуродам. За яе выцякае кропля гною, збегаючы ўніз па жываце. Цудоўна, ёсць. Наконт адпаведніка на дэфолт. Мне ж падаецца, ёсць жа слоўнік, тыпу, калі табе патрэбна ў кантэксце прылады нейкай там, то, ну, у сэнсе праграмы, то кліланска ёсць слоўнік. Быў слоўнік. Я проста памятаю, што я не вельмі за гэтым сачу, я ведаю, што срач проста на гэтую тэму не скончваецца і рэгулярна ўсплывае, што тыпу, ну, наконт інтэрфейса. Як правильно інтэрфейсы перакладаць. Гэта калі для гэтага патрэбна. Я думаю, гулец, дарэчы, лепш за ўсё разбіраецца з тых, хто ў чаце. Ён можа скінуць, можа, спасылкі нават на слоўнік, які выкарыстоўваюцца зараз актуальна. Але я ведаю, што іх некалькі, і таму гэта тыпу можна сустрэцца з тым, што ў любым выпадку будзе няправільна. Вось гулец ведае. Гулец ведае за гэта сам за інтэрфейсы. Ось, дякую вялікі. Так, это выправіў. Да что такое? А як я іх пропускаў? 8725. 8725. Поехали по новой. Зараз, блин, будзе яшчэ столькі ж па тэксту, колькі я ўжо глядзеў. Паўтараемасці правяраць не буду ўжо. Калі тут я змяняць штось не буду. Это быў поўны гамон. Куна сказаў інакш, бо яму стала цябе шкада, свіналыч. Не віна ў тым, што страляць не ўмееш. Это ўсё свінарукі. Так, добра. Тым, што страляць не ўмееш. Ты не вінны ў тым, што страляць не ўмееш. Праверыць паўтараемасць. Ага. Так. Так. Толькі я не разумею, чаму там коска. Ты не вінны ў тым, што страляць не ўмееш. Там коскі не патрэбна. І правильно или працяжны? Правильно, працяжнік. Усё, там коска проста не патрэбна. Объявляю раунд 2 в чате. Раунд 2. Поехали. Динь. Ладно, я это перебольшую. Пошла жара. Не, жары пакуль няма, все спокойно, я просто прикидываюсь. Хотя и для контекста я просто не буду на вот оверлей включать. Так, дико наша комментарий. Так ось, я просто что я хотел сказать-то? Божукно. Ну, типу, у чаті, для тих, хто просто глядить у записі, там просто пайшла меркаванне наконт гэтых самых, як дефолт перакладаць.
Просто обмірковання, все нормально, я просто драматизую, все в порядку. Обмірковуйте. Так, спрашку на ветрі цілі чи коска. Так, божухна. Який ще раз радок? Ні, давайте видите, що ми зробимо. Ми зробимо ось так. Ось так. Так, GitHub зараз перебудується трошки. Ось, і ми тут зробимо ось так. В принципі, можна трохи підстиснути. Ну ось. Так. Радок. Радок який? 8781. 8781. Пытается я прям зараз придется весь текст проходить и упомниться, что я паусиль покинул коммент, что я выправил. Так. Цель, что спрашку и твои плечи. Так, бла-бла-бла. На ветры. Целячи. Это я выправил, так? Подом от вулчара. Пропаново, накеровуючи целячи. Так. На пістолет твої плечі будь-цьому гіпнотичному танці рухаються синхронно хістанню гайданню галінки на вітрі. Ти целиш у спрашку. І твої плечі будь-цьому гіпнотичному танцем рухаються відповідно гайданню галінки на вітрі. Целячи пістолет. Ну там, целить 2 рази. Трошки лепей. Я худшей это самое. Целячий пистолет. Давайте возьмем. Я возьму як есть. І зараз погляджу, що я можу зробити. Так, не, давайте ось ниже ось так зроблю. Ти целиш у спрашку. Так, твои плечи будут синхронно. Одиное, что выпадает про целящий пистолет. Так, давайте оригинал. The slow movement of the branch in the wind and your shoulders directing the gun sync up, dancing hypnotically. Англійський текст значно простей. Ну, типу, він прям простей для усприймання. Ти целиш у спрашку, і твої плечі бисому гіпнотичним танцем рухаються. Вельми мастацькі у нас, але вельми просто у англійській. Ось що я думаю. Целящий пістолет, твої плечі бисому гіпнотичним танцем рухаються синхронно хістанню галинцы на ветре. Галинки. Я возьму вариант вулчари. Давайте. Я скопую його. Ну вже, коли б я мог позбавиться від ще косок, було б увогуле чудовно. Так, ось это. І ось это ми просто прибираємо. Зараз ми беремо целячий пістолет. Хістанню. Ось. Целячий пістолет. Твої плечі будь-цьому гіпнотичним танцем рухаються синхронно хістанню галінки на вітрі. Так. Добре, виправив на пропанову. Я бы мог, мне не хотелось, чтобы, конечно, негде крутить. Или ладно. Не идея, нечто. Да. Чекаєш, що дихання. Так, 8792. Это спрошенный вариант. Ты чекаешь, что дыхание заповоливается. Нечто подобное до комара пишите на твоим вухом. As you wait, your breathing slows down. So mosquito-like organism buzzes in your peripheral. Так. Дыхание. Некая истота, подобная на комара, пишите у тебя на периферии. Згодно. Ось там у нас уступає. Добре.
вітаю. Я не ведаў, што ты стрыміш сёння. Ну, кстати, ў гэты час. Вітаю, Nine Dragons. Вітаначкі. Вітаначкі рэйдерам. Чым мы зараз займаемся, давайте? Вітанкі. Калі вам цікавыя былі спрэчкі наконт таго, як правильно што пісаць, то вось зараз вітаю чат, вы можете з чатам паразмаўляць на гэту тэму. Чым я займаюся, гэта па сутнасці пераклад, у нас размова з нябожчыкам, яна па сутнасці скончана, але мне чамусьці паказвае яшчэ каментары, якія нават не бачыў увогуле. І вось гэта мяне дрэнчыць зараз, таму што я бачу такіх шмат. Мне зараз придется праходзіць па ім усім і управляць іх. Я думаў, што я ўжо скончыў, але не скончыў. Придется яшчэ один праход зарабіць, каб просто каментары вось тут на гітхабе выправіць. Вось, яны павінны былі мне паказвацца. Не паказваліся. Падманула мяне сістэма. Вось, таму яшчэ хапае, я думаю, там придется прабегчыся, але я спадзяюся, што проста менш. Мне так там гульню трэба дапрасці таму экстра-стрымы зранку. А мне вось цікава, а што праходзіш? Просто я увечары, ну, можа, пару тыдняў не завітваў ужо. Я бачыў ты Дарквуд, апошні раз, калі я глядзеў, ты Дарквуд праходзіў. Вось, а я... Так, ну, і па сутнасці так, я не чакаў, што ты прям зранку будзеш яшчэ стрыміць. Вось. Вітаю рэйдераў, працягваем далей, мы спрабуем дабіць. У нас, па сутнасці, час як бы выходзіць ужо. Я так хацеў скончыць прямо на стрыме гэту размову, ну ладно. Давайте паспрабуем зрабіць як мага больш, колькі зможам. Дарквуд па балотах швырнаемся. Ну то бок яго і скончваеш, так? Экстра-стрымы. Зразумеў. Твое поле ўзроку звужаецца, галіна павольна гайдаецца, і раптам становіцца цалкам двухмернай. Металічная спражка кідае водбліскі ранішняга святла, адпаведна к кручэнню цела у пятлі, там чамусьці дадатковы прабел, невядома адкуль. Так. І раптам лішні прабел, і там быў яшчэ прабел. Цела ў пятлі, лішні прабел. Вось яго я бачыў. Так, то бок адзін выпраўлены, другі не выпраўлены. The corpse slowly rotates. Подогнать под 8770. 8770. Так. Твое поле воку. Ну вось оно. Повольно раптоўна становится цалкам двухмерным. Металічная спражка блішчыць, мокрая дажджу турб. Ну, по сутнасці, гэта две рэплікі. Одна под дождь, другая не под дождь, калі розныя надвор'я просто ў гульня. Так. Ранішняе святло і... Так. Давайте. Мокрая дождю, труп повольно поворачивается. И раптом становится цалком гайдаецца. Алена... Так, ну то бок я... Вось, гайдаецца повольно гайдаецца. Зразумеў. Апошні сказ, металічная спражка паблісквае у променях ранішняга святла, калі труп повольно поворачивается. Давайте заменим. Дай водблески ранішняга святла. Блин. Ось так ёсць. Але тут трошки падагнаць. Твоё поле зроку звужаецца, галіна гадаецца павольна. Раптоўна становіцца цалкам двухмерным. Мне вось гэты варыянт больш падабаецца. І мы знойдзем. Таму што хутчэй за ўсё яно будзе ў розных месцах просто паўтарацца. Скарыстаемся. Так. Што у нас? Your field of view narrows. Па яму будзем шукаць. Поле зроку звужаецца і вось становіцца... Раптам становіцца цалкам двухмерным. Вось такое. Шукаем, дзе яшчэ. Вось тут у нас. Там ніжэй яшчэ. Давайте нават у пошук вось гэта закінем, каб у нас не было такого, што неправільны сказ неяк змяніўся і неправільна яго зрабіў. Вось, абсалютна аднолькавыя сказы, але яны адрозніваюцца літаральна на надвор'ем. То бок літаральна розніцца проста ў надвор'і. Тут у нас ранішняе святло, просто блішчыць пражка, блішчыць у вячэрнім святле,
і у паўдзённым святле. Вось і ўсё розніца. Але ў нас зараз была прапанова ад вулчары, і мы тады хутчэй за ўсё прабяжымся зараз синхронізуем. Паблісквае ў промнях. Давайте вось так зраблю, блин. Да что ты робишь-то? Давайте, теперь раз. Вось так. Просто без прамянёў, паблісквае металічная прашка паблісквае, калі труп павольна паварочваецца. Вось, у вячэрнім святле яна. Вячэрнім святле. І у паўдзённым святле. Morning light, evening light, moonlight. Блин. Давайте паўдзённае таксама у промнях. Вось. У промнях паўдзённага святла, і толькі вечар пакінем без промняў, таму што звычайна, ну, я разумею, што тэхнічна ўсё гэта прамень, нават ад лямпачкі там усяго. Але калі ўсё ж такі казаць пра яскравасць, я думаю, калі ты даеш прамень, ты як бы уяўляеш сабе нешта больш яскравае. Я думаю, вячэрняе святло будзе проста святло вечарняе. У промнях паўдзённага святла. Паўдзённага... А які там? Вось, паўдзённага святла. Паўдзень нармальна, а вечарам пакінем проста як святло. Ёсць. Тым далей. Дайце, я поўны набор зараз зрабіў гэтых. Зразу, можа быць, некалькі каментараў прагнаў. Давайте яшчэ раз пашукаем, ці гэта... А, гэта апошні, ўсё, ёсць. Так. Это выправіў, яно ўсё падагнана, получыў. Промях вечаровага святла, так, выправіў. Гэта мы заразам за один проход зрабілі. А, ну і вось... Я літаральна зрабіў, як вулчары прапанавала. Зрабіў. Соль друмылка. Так. Мы ўжо праходзілі гэта, і хутчэй за ўсё проста каментар знік. Так, GitHub, не подвисай. 13976. О, як далёка. Зразумеў, чаму ён скокнуў так, таму што яшчэ прапушчаная размова. Восемь, 893. 8893. Я літаральна, блин, не только... Чаму яны такія ўсе прапушчаныя, а? Я не ведаю, як гэта працуе. Але так, мне патрэбна, па сутнасці, закрываць размовы, якія не зробленыя яшчэ. 8893. Ты адчуваеш, што гэта было б небяспечна вызваліць гэтую істоту і дазволіць ёй свабодна падарожнічаць па космасе. Тут... О, блин. Ну, по космосе можно покинуть. Проблема з ангельскай. У ангельскай часто выкарыстоўваецца космос, не як космос. У сэнсе, там, прастора, цемра гэтая бездонная па-за межамі нашай планеты, так? Але часто выкарыстоўваецца космос як сусвет, таму што гэта грэчаскае, по-моему, слово, так? І яно космос у сэнсе, што у сусвеце. Ось, таму тут можа варта... Просто у нас няма такога слова, якое, типу, не зусім сусвет,
Тут у їх є англійське слово сусвет, якби, вони можуть використовувати, ну, по типу, на планеті, у сусвіті, у їх хапає, а ось є космос, і це таке, типу, трошки закос, я не веду, як це потлумачити, більш прям, некий надьмуханий такий варіант. Так. Ти відчуваєш, що це було б небезпечно визволити цю істоту і дозволити. Ну, я покину. Коли роз'їм. Космос і космос. Я відчуваю, що було б небезпечно визволити цю... Небезпечно визволити цю істоту. Дозволити їй. Подається, гэта її ості зроблено було. Можна ще погуляти со сказом як-небудь, каб гэта-гэтую. Можна просто прибрати гэта. Думаю, що було б небезпечно. Я пропустил схованные комментарии на гите. Где? Там ее закрыты? Не, я пропустил раней. Зараз я... Не, почекай. Це правда? Я натиснул и все равно он мне хрень показал, да? Так, подается, что так. Он меня куда-то закинул. Ты маешь рацию. Так, это 7000. Боже, боже. А чому? Не ведаю. Ён неяк дзіўна мне зараз показвае. Быццам бы ўсё пачынаецца з 7000. Не, гід просто, вы разумееце, гід і нават бітбакет і што-небудзь заўгодна, яны не разлічаны на тое, што мы яго выкарыстоўваем. Яны разлічаны, што у вас будзе зменаў на, тыпу, ну, 500 радкоў. Максимум, прям максимум 500 радкоў гэта да халеры. Звычайна гэта змены по 30, по 40 радкоў, по 150 там, ну 200 можа быть, 300, 400, можа пару файлікаў дадаліся. І яно нармальна тады працуе. Вось. Але калі вы робіце і разлік на тое, што у вас каментароў тыпу десятак будзе каментароў, ну 20 каментароў, не 1500. Разумееце? І гэта штука яна трошки ламаецца на гэтым. Ён пачынае паводзіць сябе дзіўна. Где будут только мои комментарии, бо я отчиняла старые на новую. Я не разумел. Так, я пераадкрыў гэтую старонку. Так. Я не ведаю, але чамусьці ён пачаў мне лічыць. Я тады ў пачатку нешта выпраўляў, так? А, не, ён прапушчаных няма, ён літаральна у мяне 7... А, ну правильно, гэта ж гэтыя. Другая палова дыялога, гэта ж не першая палова. Не ведаю, адкуль я сабе гэта прыдумаў. Не, падаецца ўсё, я тут нормально. Так. Вось, і зараз мы... А, дакладна, ты маеш рацыю. Так, і вось оно, я не заўважыў гэтага блока. Як візуальна я просто шукаю прям каментар наступны і пропусціў. Золт comments я рабіла unresolved, каб не ствараць новых. Без праблемаў. Штука ў тым, што яны, нават калі ты іх пераадкрывала, то на іх няма, яны не адлюстраваліся ў мяне вось тут, калі я працаваў, то бок шоу парадка. Яны мне не адлюстраваліся. Я не ведаю, чаму ён хавае гэта. Але час ад часу каментар вось тут у VS Code, ён, ну, альбо ў файліке, калі нават паглядзець праз прагляд файліка, гэтага каментара не будзе. Але вось калі зайсці ў размову вось сюды, то гэты файлік будзе, і будзе, ну, не файліка, а каментар, карацей. І тут атрымліваецца, вось маё выправіў, зараз мяне ратуе. Ну, вось гэта мае памеркі ўсе. Так, гэта выправіў, гэта выправіў, гэта выправлена, гэта выправіў, гэта выправіў, сама, зроблена. Это таксама ёсць. І вось яны яшчэ. Працягваем. Давай, GitHub. Там 142 яшчэ размовы схаваныя.
Так. Вось тут, напрыклад, вось гэтай штукі няма, так? Я рабіў, я на ўсе абсалютна каментары, якія бачыў, я пакідаў сваё выправіў, абсалютна ўсе. І вось зараз, і это ўжо які у нас ідзе, 8893, так? Чакайце, як істота? А не, ну всё, 8893. І вось гэтыя размовы, яны, не ведаю чаму, яны у мяне ў спісе там не былі, то бок мне патрэбна іх яшчэ раз зараз прайсціся, знайсці канкрэтна праз размовы, знайсці, я не ведаю чаму так. Просто яно так адбываецца. І я разлічваў, што я сустрэну можа 5-10 іх, але не, тут цэлыя завалы іх. Ну тыпу вось тут вось будуць. Ну просто тут не бачна, я не магу адразу сказаць, што я пакінуў там, ну тут напісана, што тыпу я пакінуў каментар альбо не. Але там можа быць размова і так завершана. Ну тыпу, напрыклад, хтосьці штосьці напісаў. Я бы лепей самастойна яшчэ праходзіўся вось з гітхабам, таму што гэта дакладна. VS Code можа тупіць, ён можа не ўсе каментары падгрузіць, ён можа выкінуць нейкія каментары. У мяне такое учора было, дарэчы. Я частку каментараў проста не пабачыў, яны проста зніклі. На пэўны момант. Так што VS Code, як вызначылася, ненадзейна працуе з гэтым і можа ламацца. І нармальней працаваць з каментарамі. Ёсць верагоднасць прадзяўбаць што-небудзь. Гэта тое, ты адчуваеш, што тое было бы небяспечна. Я думаю, што тое можна і гэта проста выкінуць, і ўсё. Што было бы небяспечна. Ну, то бок агулам гэта небяспечна вызваліць гэтую істоту, дазволіць ёй свабодна падарожнічаць па космасе. Просто выкінуў першае гэта. Ты можаш адвітараваць, напісаць свой нік у пошуку каментараў. Так мне наадварот патрэбна там, дзе майго ніка няма. І там я магу, мне бывае такое, што тыпу размова ідзе, я ўжо ў выпраўленні нейкае зрабіў, адкаментаваўся, а потым дадаліся яшчэ каментары, то бок я такія прапушчу. Там і надзейны, гэта вось вачыма проста прайсціся, ну як надзейны, плюс-мінус надзейны. Вось, як бы на сваю уважлівасць разлічваць. Але тут іх значна больш, чым я думаў будзе. 9034. Такое адчуванне, што я нават быццам бы не выпраўляў ні халеры. Ну вось такое, тыпу, я зноў пралістую тыпу некалькі радкоў і зноў я выпраўляю. Зусім не адчуванне таго, што я проста дабіваю штосьці прапушчанае. Так, яна расчараваная, утрапёная, прывязана да гэтага свету. Усё праз жудасныя навыкі старайбы мясцовых праваахоўнікаў. Ўсё ж праваабаронцы гэта зусім іншае. Так, праваахоўнікаў, гэта выпраўлена, а мясцовых няма ў арыгінале, а вось continuously ёсць, а няма ў пераклад. Continuously. Continuously, ну, тыя, хто працяглыя. Ну, ў сэнсе, тыпу, як слово падабраць, то бясконца, тыпу, бясконца жудасныя. Ну, тыпу, яны не сканчаюцца, так? Можна проста бясконца жудасныя. Давайте бясконца жудасныя, хоць гучыць неяк дзіўна. Бясконца жудасныя навыкі, ну, гэта ў сэнсе, што яны кожны раз яны жудасныя, то бок кожны раз, калі з'яўляюцца навыкі стральбы праваахоўнікаў, то яны кожны раз жудасныя, так. Калі я адкрыю сваю студыю перакладаў, я думаю, не. Нязмена. Дзякуй вялікі. Добрае слово. Не прыходзіла ў галаву. Вітаю, містер Сінкер. Прям уляцеў прям своечасова. Усё, так, гэта... К9056. Так, гэта ўжо выпраўлена. Голас Куна ціхія, працішаныя. Я бы пакінуў тут якраз такі, што ён ціха кажа. Таму што мы звычайна не кажам, потым прыцішана кажа. Альбо яго голас, проста звычайна, калі ён...
Да вось, дарэчы, не, можа быць голас Куна ціхі, вось. Давайте. Прыцішаны не, а вось голас Куна ціхі. Нормально, так вот мне падабаецца. Ці заўсёднае. Окей. Ну, я думаю, нязменнае, вось, яно прям туды, куды патрэбна, трапляе. Так, блин, гледзячы на тое, наколькі часта мне трапляюцца гэтыя прапушчаныя дыалогі, у нас яшчэ шмат. Мы зараз мы зноў вярнуліся назад, мы вярнуліся на 9000. То бок мы пачынаем другую палову дыалога з 7000, так? Мы зараз хоць і да 9, там 7000, 10 там 200, напрыклад. Мы зараз на 9000. Каб прайсціся вось гэтыя прапушчаныя дыалогі, а іх можа быць яшчэ там да халеры. Так, іх як мінімум можа быць 140. Ну, як максімум можа быць 140, то нам яшчэ нармальна радкоўтак. Ну, гэта можна зрабіць, тыпу, за паўгадзінкі, за гадзінку, але мы не паспяваем. Хтось можа падказаць, у якім слоўніку паглядзець слова планер? Я не ведаю. Сучасны інтэрнэт-слоўнік. Вось такое. Я жартую, нема такого слоўніка, калі што. Я абсолютно жартую. 9078. Давайте-ка поглядим, что у меня на праце. Бо я уже О, блин, я нормально так затрымліваюся. Добра. Я думаю, ну я гляджу, насамрэч нічога такога не адбываецца. Я думаю, я магу дазволіць сабе яшчэ хвілінак 15. Давайте яшчэ трохі паробім. І тады дакладна. Побач з струмерам і стрімерам. Так, вось там, вось у гэтым слоўніку. Сучасны інтэрнэт-слоўнік. Так. Давайте тады. Яшчэ у нас ёсць, можа, 10, ну, давайте 10-15 хвілінак яшчэ пасядзім, зробім па максімуму. Таму што, блин, вось ён, вось, амаль затрындзеўся. Зноў затрындзеўся, як звычайна. Мой шаноўны спадар, вось, ягамосць у нас. Можна ли ваша ягамосць? Такое ўвогуле... Я думаю, ваша ягамосць. Блин, ну давайте-ка. Давайте про ягамосць трошки погуглим. Я памятаю, что ёсць, але ягамосць. Там мне хотелось бы прыкладам вот такого. Так, дорогу ж мы знаем до вас, ягамосці. До вас будем ездить, мы часто у гости. Ваша мосць тады. Ваша мосць. Ну просто гэта быў прапанаваны варыянт, я за яго зачапіўся. Просто я не ожидаю пакінуць тыпу... Давайте. Ваша мосць. Ваша мосць. Можа з гэтага выйдзе нейкая гісторыя. Нешта накшталт педагагічнага практыкавання. Вось. Мне падабаецца. Добра. Ваша мосць, ягамосць не канфліктуе са зваротам на ты. Не, ну, тыпу, для драмы яна вылучаецца сярод іншых, яна не кажа, тыпу, ты, альбо вы. Яна якраз такі, ваша мосць, шаноўны пане, там, вось такое. Тут нормально. Тут, як бы, правіла, скажем так, у нас ёсць агульнае правіла, тыпу, робім так, тыпу, у нас усе думкі звяртаюцца да галоўнага героя на ты. Таму што гэта ўнутраны свет, і ён будзе бліжэй яму, чым нейкі там незнаёмы суразмоўца. Але драма дзіўная. То бок, ёсць у нас, напрыклад, той жа, як трываласць, не памятаю, хто там, карацей, хто з іх трэнер. Трэнер, ён будзе прям лаяцца на галоўнага героя, будзе крычаць на яго, што ён слімак, што ён нездольны, слабы, не можа перамагчы, карацей, ну вось гэта ўсё.
А ёсць умысная вось драма, якая такая ваша мосць. Паслухайце. У нас ёсць новая рэч. А яно не пішацца ў одно слово? Не ведаю. Давайте, ваша мосць. Старник каже, ёсць. Чекайте, у словниках нема. Не, я щось не розумію. Ну такое. Чат ратуйте. Вербум лепш, ну вербумі нема. Мне здається, в Іспанії ягомості достатково. Ну, я просто хотел, типу, покинуть... Ну ладно. Давайте ягомости, все. Ягомость. Ну, добре, ладно. Так, може з гэтага выйдзе нейкая гісторыя. Ну, это то, што і было у нас, ягомость у нас у іншым варыянце, калі яна звяртаецца до нас. Вось, дарэчы, тут можа быць... Так, тут турмылка ёсць. Не трэба перакручваць, типу, ясную вяльможнасць. Ну, просто нам патрэбна пакінуць... Тут просто my liege. Типу, my liege. Ну, то бок можна ўзяць там шаноўны спадар. Там, ну, у нас шаноўны спадар для чагосьці яшчэ выкарыстоўваецца. Нам просто патрэбна ўзроўні. Час ад часу драма там яшчэ больш закручвае. І нам патрэбна пакінуць месца для таго, каб яшчэ далей заходзіць. Таму можна, ну, нельга на поўную катушку на такой фразе кідаць. Нам патрэбна пакінуць месца яшчэ з запасам. Кажуць, ваша мосць правильно? Ну, дык вербум тады нахрен ідзе, не? Ужо не. Мне сказалі, што вербум праўду кажа, і ваша мосць поўная лухта, і ён павінна пісацца паасобку. Нічога не ведаю, інтэрнэт мне сказаў. Не, ягомосці ўсё. Таму што тут хрен разбярэш. Людзі кажуць у інтэрнэце, і ты такі, ну док, ну можа быць, я ж не знайшоў у слоўніку, так? Ну ўсё. Значит, правда. А у словниках же не написано, там нечто в чате там сказали где-то, я ж не ведаю. Не, я комусь над наром просто про вашу мость. Вером показывай ваша мость, только польский словник. Ну, это уже трошки інше. Угу. Так, і трэба ў любым выпадку перарабляць трошкі сказ, таму што тут губляецца вось гэта, можа з гэтага выйдзе нейкая гісторыя. Тут сітуацыя, што мы спрабуем страляць у Кунесу. Вось, і драма спрабуе зрабіць з гэтага, перакруціць гэта у нешта падобнае на педагагічнае практыкаванне. Вось гэта выйдзе нейкая гісторыя, яна трошкі не туды. Типу, што мы можам разгарнуць сітуацыю у... Так, давайте. Давайте разгарнуць нормально. Верагодна, гэта атрымаецца... Так, разгарнуць. Ну мы ж там зорачкі выкарыстоўваем, так? Я просто выкарыстоўваю зорачкі як такі націск.
Ды гулец, ты сам кажаш, што можна выкарыстоўваць. Типу, навошта выкидывать книгу? Ты ж літаральна сам же сказал. Типу, ты пайшоў у чат, ты сказал, што не, пайшоў у чат, табе сказалі, што можна, а зараз кажаш выкидывать книгу. Можа, ты ў чаце спытай яшчэ раз пра кнігу тады. Можа быць, яны табе скажуць іншае, ты прыйдзеш зараз з іншым меркаваннем. Ты пераправер, ты ўпэўніся, ты свае крыніцы пераправярай. Усё пераклалі. Справа ў тым, што мы пераклалі, але чамусьці у нас даволі шмат прапушчаных каментароў, якія ёсць на гітхабе, але ў мяне ў каментарах няма. Вось такая вось дзіўная халера ў радках, і таму тут яшчэ, ну, скажем так, не той прям гіганцкая колькасць, але я думаю, што радкоў 50 можа быць. То бок яшчэ дадаткова ёсць 50 радкоў, якія я не паспяваю рабіць. Так што, хутчэй за ўсё, я яшчэ і ў панядзелак буду там сядзець. Не ў панядзелак, выбачаюсь, у аўторак. У панядзелак у нас таматрук будзе. Па адчуваннях я б выкарыстоўваў ягамосць, калі б апавядаў другой асобе аб трэцяй. Ну гэта па адчуваннях. Ладно, гэта насамрэч, ну, цікавае пытанне. Але ж мне падаецца б нават прыклад, які быў у вербуме. Так. Давайте вербум. Так, ягамосць. Ягамосць. Ось. Па-па-па-па-пам. Кидайце за стол ягамосці. Типу, ну, пан, васпан. То бок, ну, ты можаш прапанаваць ягамосці сядаць. Ты не расказваеш камусьці пра трэцю асобу. Ось такая штука. Не, я ягамосць пакіну як ягамосць, тут я не збіраюся тут нешта перакручваць. Так. Это мы выправили. Добра. Застаецца вагамосць. Девять, 1, 2, 5. Зноў жа мы затарнціліся, і мы маглі бы яшчэ трошки паспець штосьці зрабіць за 10-15 хвілін на каляне. Абмяркоўвалі ягамосць ваша мосць. Яно зацверджана як ягамосць, улец. У нас ужо ёсць ягамосць. І гэта асноўнае перакладаецца. Тут проста ў гэтым выпадку мяне нешта старынул, дайце какой-то. От лесу з змыварку. Так. Где я был? Да. 9125. В такім выпадку табе варта было трапіць. Это ўсё толькі парада. Калі васпане хоча быць няўдалым забойцам дзяцей, то ўсё ў парадку. Так, хіба на ты мусіць быць? Так. Парада. Так, дайте-ка прибрать табе плюс васпан, а не васпане. Выпадку. Варта было трапіць. Гэта ўсё вот таким варта было трапіць. Угу. Я выпадку. Але я не спрабаваў яе правучыць, я спрабаваў яе забіць. В такім выпадку варта было трапіць. Гэта ўсё толькі парада. Калі васпане васпан. Хоча быць
неудалым забойцам дзяцей, то ўсё ў парадку. Это у нас уже ёсць. На симулятор медведя отправляется D500. Як велькі. Бойка была? Якая бойка? Которая з іх? На симулятор медведя отправляется яшчэ 1500. Дзяк вялікімі ты говори. Выправил. Лингвистично уже это уже может быть 4-е, это самое, так что все нормально. Так, 9161. Что это за урок? Добра. Та ён можа... Да, ён можа прыбраць. Давайте прыбяром. Урок по-беларуску. Няшчасце, хвароба ад благого вокам. Так, праклён. Merely teaching her a lesson, of course. Not kind of lesson is that he's a fucking faggot. О, бляха. Сказал. Холера, Twitch. Так, я просто читал так. Да-да-да, Миссис. Yeah, lesson about respecting the law. Я просто хотел ей провучить, зразумела. Что это за наука такая? Что ён та-та-та, які не умее стрелять. Так, это была наука об повазе до закону. Так. Так, не умею стрелять. Так, это была наука о повазе до закону. Чекайте, откуда это возьмет? Так, это была наука. Yes, lesson about respecting the law. Это там, все у опціях було, так? Сполучення радков. Добре, пішло. Урок. Наука. Давайте науку. Переставим. Наука такая. Просто хотел я ее провучить, зразумела. Что это за... И что это за наука такая? Есть. Так. Так, это была наука. Была наука об повазе до закону. Есть.
Так, продається ёсць. Можна офіцеру. Здається, ви не цілком розумієте серйозну ситуацію офіцеру. Нам треба відпочити недě подалі від місця злочинства. Там... Показано тебе пальцем зараз же. Underestimating. Вы не цілком не оцениваете. Я бы покинул, вы не цілком розумієте серйозну ситуацію, я думаю. Так, зараз же уже виправлено. Покинув, не цілком розумієте. Не цілком розумієте. Бо доволі нормально на сказ кладеться. Разумеете. Так, и что я? Заменил еще офицеру. Так, не выправил. Кропка между кропья. Так, где кропья? Там сустракається. Так, воно вже виправлено. Остатнє виправив. І ще що я зробив. Ой, тут пайшли ті, які вже про... О, цудовно. Тут пайшли ті, які вже робилися. Слухайте, може бути, гэта і ўсё буде? Не ўсё. Блін. 9-4-1-3. Эх, я так спадзяваўся. Ну ладно, давайте чат, слухайте. Часа ўжо няма, я ўжо прям засядзеўся. І я бы на гэтым скончыў. Прям реально прям засядзеліся. Пойду працаваць. Вам жадаю добрага дня. Мы зараз паглядзім, хто у нас чым займаецца, я вас перадам далей. Я думаю, на аўторак яшчэ пакінем, таму што гэта... Альбо я зараблю свой вольны час нейкі яшчэ знайду. І, можа, даб'ю яго. Але ў любым выпадку, я бы, можа, зладзіў яшчэ адзін стрым тады. У аўторак, як мінімум, аўторак, можа, серада на наступным тыдні зладжу і яшчэ даробім, таму што мне падаецца яшчэ хапае. А зараз у нас ёсць усе на месцы, гуляю ў Dispatch. Я вас перадам да яго, там будзе трошкі па сутнасці як у стылі Telltale, то бок такая як гісторыя, вы больш глядзіце, чым нешта робіце, і гісторыя пра супергеройку. Пам-пам-пам. Перадаю вас да яго. Вам жадаю добрага дня, добра вам папрацаваць, калі вы працуеце. Калі вы не працуеце, адпачывайце, адпачніце, бо хутка хутчэй за ўсё працаваць. Вам жадаю добра пабавіць час з усім на месцы, а мы з вами побачимся заўтра на The Lost Vikings, гульня ад Blizzard Entertainment, яшчэ якога года та яна была? 90, 90, 92, 93. Побачым. Ось, добренько. Я чую, што нешта пролетело, але не магу зараз паглядзець. Магу я паглядзець зараз праз OBS. OBS? Покажыся. На блокмез отправляется 500. Дзякуй вялікі. Добренько. А что у меня? О, у меня запись оборвался. У меня оборвался запись на гэты стрим. Потому что место скончилось. Ладно, добренько. Не ведаю, калі гэта адбылося. Добра, полетели. Бывайте.